Ну што, гук добры, нармальна чуваць. Угу. Так, а напішыце, ну, типу, як званы, як у той раз, ці ў гэты раз нармальны гук, бо я ўжо зараз уключыў мікрафончык і мусіць быць усё окей. Так, да, мусіць быць вот прямо такі нармальны гук. Добра. Фух, справіліся, урэшце рэшт. Ну нічога, вось бачыце, усяго 3 хвіліны і ўсё, і мы настроілі гук, і ўсё у нас класна. Дзякуй вялікі ўсім, хто прыйшоў, 51 чалавек нас ужо глядзіць. Выбачаю яшчэ раз за замінку. Пакуль я выбачаюся, зацэніце мою класную цішотку і журавіны, куды ж без іх. Бачыце, я вырашыў, гэта будзе зараз фірмовая адзнака. Ой, глядзіце. Падарункі, пачастункі. Пацалункі, падарункі, во. Это будзе фірмовая адзнака майго стрыма. Пальчыць там стрыміць з сыркамі, а я з журавінамі. Дзякуй вялікі сябры, што сабраліся сёння. Сёння у нас 3 тэмы. Першае, мы абмяркуем, як незалежныя СМІ, самі таго не жадаючы, яны сеюць страх сярод пратэснага электарату і людзей, які іх чытаюць. Потым мы абмяркуем феномен Максіма Шабуцкага. Дарэчы, я там у чаціку прачытаў, што вы пісалі, што Максім Шабуцкі, там была варажба на Максіма Шабуцкага, і ён предрекаецца крах. Так удакладніце, каму крах, Шабуцкаму ці Лукашэнке. Вось. Напішыце, калі ласка, і скіньце, калі ласка, гэты відос з варажбой на Шабуцкага. Вельмі цікава. Вось. Так, что вы там еще написали? Лельчыцы, здароўкі. Гомельская вобласць, руліць. Выдатны гук. Ну, ён такі мусіць быць. Комфортно, так. Ага. Так. Пачынаем з журавіну. Без гэтага ніяк. Гэта ўжо традыцыя. З другога разу стала. Сябры. Па-першае, па данатах. У меня такая троху невялічкая змена будзе ў завядзёнцы, да? Зараз я не буду зачытваць усіх данацераў, хто мне данаціў за папярэдні тыдзень, таму што людзей стала данаціць вельмі шмат. Ну, не то, што кам уже капец вельмі шмат, але, ну, многа. Вялікі дзякуй, па-першае, хочу сказаць всім, хто кідаў грошы падчас стрыму і пасля, асабліва шмат хто кідае пасля. І асобна, канешне, я буду пералічваць данацераў. Данацеры маі, ой, прабачце, патроны. Патроны гэта Александр Б, Саша Р, Анеля К, Окса Ліс, Александр Ш, Павел П, Андрей Ш, Ягор М, Валерый А, Павел С, Ханс Авичи, Анатоль К, Евгений П і Ігор, і юзер G, JG, вось так, JG будзе правильно. Вось, вялікі дзякуй вам, сябры, што мяне спансуеце. Дзякуючы вам я магу утрымацца на плаву. Зараз, як вы маглі ўжо заўважыць, раблю нашмат больш контенту. Усяго з сябе практычна прысвячаю вырабленню контента, рэвалюцыі, пераменам, анархізму і ўсяму астатняму. Дзякуючы вам, дзякуючы вашай рэгулярнай падтрымцы. І я заклікаю ўсіх, каму падабаецца тое, што раблю, мая аналітыка, хто хоча, каб яе было болей. Калі ласка, наверх, Patreon. Подписывайтеся, у вас будзе здымаць незначную суму, якую вы аберэце самі, штомесяц мою падтрымку. А хто хоча падтрымаць разава, калі ласка, у апісанні, там ёсць данаты. Donation Alert самы простой варыянт, ёсць таксама крипта, PayPal і моя польская картка. Кідайце грошы, буду вам вельмі удзячны і будзем разам, дзякуючы вам, добрая якасць, добры гук, добрае асвятленне. Асвятленне, правда, яшчэ не дашло, гэта такое кустарнае. Асвятленне ўсё яшчэ ідзе з Китаю, з Алиэкспрэсу. Дзякуючы вам, усё гэта ёсць. Вось. І да, яшчэ хочу папярэдзіць, да, то бок я зараз буду, замест таго, каб зачытваць данаты, я вырашыў, што я зараз буду, дакладней зачытваць данацераў, я буду зачытваць самі данаты. Праходзьце на Donation Alerts, кідайце данат і кідайце пытанні. На жаль, у мяне чамусь не высвечваюцца на экране маі... Гэта мне падаецца, ці якасць відэо кепская. Не, вроде
Кажись, норм. Напишите, калі ласка, як вам відео не мутнае, ну не горш, чым у папярэднія разы. Вось, мне чамусь мне не высвечваецца гэта падчас стрыму, і гука чамусь няма, хаця я яго рабіў, можа гэта і да лепшага. Таму пішыце на Donation Alias, прямо там, ну, побачыце у поле з донатам, прямо можете напісаць на пытанне. І усіх, хто мне прыслаў донат, я вашыя пытанні буду зачытваць і адказваць на іх у першую чаргу. То бок гэта не значыць, што я перастаю адказваць на пытанні з чаціка. Усё з чаціка я адказваю, просто людзям, якія донацяць, адказваю першую чаргу. Чаму? Не таму, што я раблю дыферэнцыяцыю, да, там только па маёмасным цэнзе, да. У кого ёсць грошы, таму адказваю, у кого няма, не адказваю, да, или адказваю пазней. Просто гэта адзіная даступная мне форма аддзячыць людзям, якія мне донацяць. Вось. А зараз по нашым плане, яшчэ раз прабягуся хуценька, паговорым, вядома, зноў жа традыцыйна аб тым, якая у нас сёння дата, чым яна важная ў рэвалюцыйнай гісторыі. Сёння вельмі цікавая дата, і гэтаму мы часу прасвецім крыху болей, чым у папярэдні раз. Хвілін 10-15 мы будзем аб гэтым казаць. Потым, да, пра нагнетанне страху ў СМІ, як оно адбываецца, пра Шабуцкага і пра тактыку байкоту, чаму нам варта байкатаваць выбары. Я ўрэшце падрабязна гэта раскажу па пунктах. Я ўжо неаднаразова аб гэтым пісаў у тэлеграме, але зараз будзе ў такім відэафармаце, потым гэты кавалак выражу асобна і выкладу сабе на канал. Ну што ж, чытаю чацік і пераходзім да даты. Иван Иванов, в каком магазе брал? Насамрэч, гэтыя журавіны шмат дзе прадаюцца. Ну, типу, яны звычайна на касах ляжаць. Растолстеешь. Ну, было б не кепска, потому что я апошні раз узважваўся, я вот не буду казаць, колькі я важу. Так, ссылка на Максима Шабуцкага. Угу, зараз скопируем, дзякуй. Так. Где майку взял? А цішотку я зрабіў сам. Вось. По мне, ребята из Нигилиста, это анархисты киевские, прислали макет, и я бомбанул, короче, на цішотку себе. Якость видео добрая. Ну, а где купить такой же флаг? Да нигде не можно купить. Коли хочете, я могу вам паспрабаваць шить, напишите, штосьці придумаем. За сабекошт я вам сошью, мне не тяжко. Вось. Якость відео добрая пишуть. Ну ладно, будем спадзявацца. Блин, мне чамусьці кажется, что замыленное. Ці гэта я уже меня глючыць, ці я уже такі перфекционист. Можа пераподключиться. А коли так попробовать перефокусировать. Як быццам не фокусируется камера. Ладно, нічога уже не зробіш, мяне пачынае уже глючыць, напэўна. Так, ну что, поехали. Наконт даты. Что сегодня за день? 12 ліпеня 1876 года у Санкт-Петербургу Пётр Крапоткін, калі хто не ведае, хто такі Пётр Крапоткін, гэта вось гэты вось чалавек на экране, гэта асновапаложнік сучаснага анархізму, тэорыя анархакамунізму, як мы яго ведаем. Усё тое, што было пазней у анархісцкай тэорыі, ўжо наслаівалася на Крапоткіна. Я чалавек, які спрабаваў стварыць навуковую версію анархізма ў супрацьвагу навуковаму марксізму, навуковаму камунізму. Вось, Пётр Крапоткін 144 гады таму у Санкт-Петербургу збег з Мікалаеўскага вайсковага шпіталю, дзе ён знаходзіўся пад арыштам. То бок за некаторы час да гэтага яго арыштавалі за ўдзел у народніцкім кружку чайкоўцаў, былі такія чайкоўцы. Аднак потым у яго здарылася цынга, і яго вельмі пагоршыўся стан, яго перавялі ў гэты Міхайлаўскі вайсковы шпіталь. У шпіталі ён, хаця ўжо пачаў патроху выздараўліваць, ён працягваў пэўны час касіць для таго, каб яшчэ застацца падалей. На момант пабегу яму было 32 гады. І ў ягонай кнігі «Запіскі рэвалюцыянера» падрабязна апісана тое, як ён збегаў. Я хацеў зачытаць вам гэты кавалак цалкам, але ён вельмі здаровы, ну, цалкам, напэўна, хвілін бы 30 атрымалася, да? Гэта даўгавата для стрыму. Аднак я не стрымаўся, каб не зачытаць хаця б частку, таму сёння сядзеў, гэты кавалак скарачаў, каб не прыбраць самае галоўнае, самае цікавае.
Там сапраўдны дэтэктыў. Гэта так цікава, я реально не мог адарвацца. Таму я не смог стрымацца і, скараціўшы гэты кавалак у 2 разы, вырашыў зачытаць яго вам на стрыме. Таму усаджваемся пазручней, расслабляемся, можна слухаць, а можна глядзець на экране, чытаць самому. С моими комментариями. Мои друзья составили несколько планов освобождения, и в том числе проекты весьма забавные. По одному из них, например, я должен был подпилить решетку в окне. Затем предполагалось, что когда в дождливую ночь часовой задремлет в своей будке, 2 моих приятеля подползут сзади и опрокинут ее. Таким образом, солдат не будет ранен, но просто пойман, как мышь в мышеловке. Бачите, анархисты уже тады адрознивались креативным мысленням. В это время я должен был выпрыгнуть из окна, но неожиданно явилось лучшее разрешение вопроса. «Попроситесь на прогулку», — шепнул мне раз один из солдат. Я так и сделал. Никогда не забуду мою первую прогулку. Когда меня вывели и я увидал перед собой заросший травой двор в добрых 300 шагов в глубину и шагов 200 в ширину, я просто замер. Ворота были отперты, и сквозь них я мог видеть улицу, громадный госпиталь напротив и даже прохожих. Я остановился на крылечке тюрьмы и оцепенел на мгновение при виде этого двора и ворот. У одной из стен двора стояла тюрьма с будками для часовых на обоих концах. Оба часовых ходили взад и вперед вдоль здания и таким образом вытоптали тропинку в траве. По этой тропинке мне и велели гулять, а часовые тем временем продолжали ходить взад и вперед, так что один из них был всегда не дальше, как шагов в 10 или 15 от меня. На противоположном конце громадного двора несколько крестьян сбрасывали с вазов дрова и складывали их в поленицы вдоль стены. Ворота были открыты, чтобы впускать вазы. Эти открытые ворота производили на меня чарующее впечатление, и я набросал план побега. К воротам госпиталя подъезжает дама в открытой пролетке. Она выходит, а экипаж дожидается ее на улицу, шагах в 15 от моих ворот. Когда меня выведут в 4 часа на прогулку, я некоторое время буду держать шляпу в руках. Этим я дам сигнал тому, кто пройдет мимо ворот, что в тюрьме все благополучно. Вы должны мне ответить сигналом: улица свободна. Без этого я не двинусь. Я не хочу, чтобы меня словили на улице. Сигнал можно подать только звуком или светом. Еще лучше, если кто-нибудь будет петь, покуда улица свободна. Разве если вам удастся нанять серенькую дачу, которую я вижу со двора, тогда можно подать сигнал из окна. Часовой побежит за мной, как собака за зайцем, описывая кривую, тогда как я побегу по прямой линии. Таким образом, я удержу свои 5-6 шагов расстояния. На улице я прыгну в пролетку, и мы помчимся во весь опор. Если часовой вздумает стрелять, то тут ничего не поделаешь. Это вне нашего предвидения. Ввиду неизбежной смерти в тюрьме стоит рискнуть. Было сделано несколько других предложений, но в конце концов этот проект приняли. Наш кружок принялся за дело. Люди, которые никогда не знали меня, приняли участие, как будто дело шло о дорогом им брате. Предстояло, однако, преодолеть массу трудностей, а время мчалось с поразительной быстротой. Подготовления заняли уже около месяца, а между тем каждый день меня могли перевести обратно в дом предварительного заключения. Товарищи установили целый ряд сигналов, чтобы дать знать, свободны ли улицы или нет. На протяжении около 2 верст от госпиталя были расставлены часовые. Мои друзья сняли также упомянутую выше серенькую дачу, и у ее открытого окна поместился скрипач со скрипкой в руках, готовый заиграть, как только получит сигнал «Улица свободна». Я вышел на прогулку по обыкновению в 4 часа и подал свой сигнал. Сейчас же я услышал стук колес экипажа, а через несколько минут из серого домика до меня донеслись звуки скрипки. Но прежде чем я дошел до дальнего конца тропинки, звуки скрипки внезапно оборвались. Пришло более четверти часа в томительной тревоге, прежде чем я понял причину перерыва. В ворота въехало несколько тяжело нагруженных дровами вазов, и они направились в другой конец двора. Немедленно затем скрипач, и очень хороший, должен сказать, заиграл бешеную и подмывающую мазурку конского, как бы желая внушить: «Теперь смелей! Твое время! Пора!» Я медленно подвигался к тому концу тропинки, который был поближе к воротам, дрожа при мысли, что звуки мазурки могут оборваться, прежде чем я дойду до конца. Когда я достиг его, то оглянулся. Часовой остановился в 5 или 6 шагах за мной и смотрел в другую сторону. «Теперь или никогда», помню я, сверкнуло у меня в голове. Я сбросил зеленый фланелевый халат и пустился бежать.
Не очень-то доверяя моим силам, я побежал сначала медленно, чтобы сберечь их, но едва я сделал несколько шагов, как крестьяне, складывавшие дрова на другом конце двора, заголосили: «Бежит! Держи его! Лови его!» и кинулись мне на перерез к воротам. Тогда я помчался, что было сил. Я думал только о том, чтобы бежать скорее. Бежать, бежать, насколько хватит сил. Друзья мои, следившие совсем из окна серенького домика, рассказывали потом, что за мной погнались часовой и 3 солдата, сидевшие на крылечке тюрьмы. Несколько раз часовой пробовал ударить меня сзади штыком, бросая вперед руку с ружьем. Один раз друзья даже подумали, что вот меня поймали. Часовой не стрелял, так как был слишком уверен, что догонит меня. Но я удержал расстояние. Добежавший до ворот, солдат остановился. Выскочив за ворота, я к ужасу моему заметил, что в пролетке сидит какой-то штатский в военной фуражке. Он сидел, не оборачиваясь ко мне. «Пропало дело», мелькнуло у меня. «Товарищи сообщили мне в последнем письме. Раз вы будете на улице, не сдавайтесь. Вблизи будут друзья, чтобы отбить вас». И я вовсе не желал вскочить в пролетку, если там сидит враг. Однако, когда я стал подбегать, я заметил, что сидевший в пролетке человек со светлыми бакенбардами очень похож на одного моего дорогого друга. Он не принадлежал к нашему кружку, но мы были близкими друзьями, и не раз я имел возможность восторгаться его поразительным мужеством, смелостью и силой, становившейся неимоверной в минуту опасности. «С какой стати он здесь?» – подумал я. «Возможно ли это?» Я едва не выкрикнул имени, но вовремя спохватился и вместо этого, захлопая на бегу в ладоши, чтобы заставить сидящего оглянуться. Он повернул голову. Теперь я узнал, кто он. «Сюда! Скорее! Скорее!» — крикнул он, отчаянно ругая, на чем свет стоит, и меня, и кучера, и держа в то же время наготове револьвер. «Гони! Гони! Убьют тебя!» — кричал он кучеру. Великолепный призовой рысак, специально купленный для этой цели. Уявляете, кольки грошев яны потратили, чтобы организовать ему побег. Помчался сразу галопом. Сзади слышались вопли: «Держи его! Лови!» Друг в это время помогал мне надеть пальто и цилиндр. Но главная опасность была не столько со стороны преследовавших, сколько со стороны солдата, стоявшего у ворот госпиталя почти напротив того места, где дожидалась пролетка. Он мог помешать мне вскочить в экипаж или остановить лошадь, для чего ему достаточно было бы забежать несколько шагов вперед. Поэтому одного из товарищей командировали, чтобы отвлечь внимание солдата беседой. Он выполнил это с большим успехом. Солдат одно время служил в госпітальній лабораторії. Бачите, то бок яны нават пролічылі, што гэта быў за солдат, и доведаліся ягоную биографию. Поэтому приятель завел разговор на ученые темы, именно о микроскопе и о чудесах, которые можно увидеть посредством его. Речь зашла о некоем паразите человеческого тела. «Видел ли ты, какой большущий хвост у ней?» – спросил приятель. «Откуда у ней хвост?» – возражал солдат. «Да как же! Во какой! Под микроскопом!» «Не ври сказок!» – ответил солдат. «Я-то лучше знаю. Я ее подлую первым делом под микроскоп сунул». Научный спор происходил как раз в тот момент, когда я пробегал мимо них и вскакивал в пролетку. Оно похоже на сказку, но между тем так было в действительности. Экипаж круто повернул в узкий переулок вдоль той самой стены, у которой крестьяне складывали дрова, и где теперь никого не было, так как все погнались за мной. Поворот был такой крутой, что пролетка едва не перевернулась. Она выровнялась только тогда, когда я сильно навалился вовнутрь и потянул за собой приятеля. Лошадь теперь бежала крупной красивой рысью по узкому переулку, и мы повернули налево. 2 жандарма, стоявшие у дверей Литейного, отдали честь военной фуражке Веймара. «Тише, тише», — говорил я ему, так как он был все еще странно возбужден. «Все идет отлично. Жандармы даже отдают тебе честь». Тут кучер обернулся ко мне, и в сияющей от удовольствия физиономии я узнал другого приятеля. Всюду по дороге мы встречали друзей, которые подмигивали нам или желали успеха, когда мы мчались мимо них на нашем великолепном рысаке. Ось такой вось дэтэкціўчык, сябры, ад Петра Петра Крапоткіна. Гэта яго маладая фотка, калі ён яшчэ быў камерпажам Александра II. Бачыце, якое таварыства, якая моцная ўзаемная падтрымка і як людзі не шкадавалі свайго жыцця, сваёй свабоды дзеля таго, каб выцягнуць таварыша з турмы. Вось такі вось дэтэктыў вы можете падрабязней прачытаць у кнізе «Запіскі рэвалюцыянера» Петра Крапоткіна. Я ее свой час прачытаў, не пашкадаваў, хаця там першая траціна такая троху сумнаватая, але далей вельмі і вельмі цікава, просто, як бачыце, немажліва адарвацца. У апісанні я пакінуў спасылку на інтэрнетную версію гэтай кнігі. Зараз чытаю ваш чатик
І мы пераходзім да пытання СМІ і атмасферы страху, якую яны нагнетаюць. 70 чалавек нас глядзіць. Геннадий Карпенко, просто ты мутный тип. Ну, дзякуй, дзякуй. Вось пишут, что замыленное все ж таки. Відео фокус не на твары, але гэта ок, няма за чым твар разглядывать. Ну, дзякуй. Тут уже, сябры, нічога не могу зрабіць, мало света, видать. Калі недостаткова света, то камера кепска фокусируется. Все, будет осветление, прыйдзе заліку, будзе лепей. Пакуль что так. Вось яшчэ і пасмурнае надвор'е. Цікавая гісторыя, цікава, здорова. Да, дзякуй. Я, шчыра кажучы, чакаў, што хтосьці адваліцца, пакуль я буду зачытваць гэты кавалак з Крапоткіна. Ось, за 9 хвілін я зачытаў. Але, бачыце, ніхто не адваліўся, усе паслухалі. Так, ідзем далей. Журавінку для энергіі. Ну, я не открою Америку, калі скажу, што мы штодзённа чытаем пра рэпрэсіі ў СМІ. То бок, больш за тое, у некаторых СМІ і тэлеграм-каналах навіны пра рэпрэсіі складаюць ледь не палову ўсёй тэлеграм-стужкі. Ну, навінавай, да. Адкройце там Нехту, напрыклад, да, ці там Мая краіна Беларусь, самыя нашы класныя, ну, найлепшыя, да, каналы пратэсныя. Ну, і там рэальна ледзь не кожная другая навіна. І агулам мы бачым, што рэпрэсіям надаецца ў СМІ непрапарцыйная ўвага адносна таго, якую частку яны складаюць з грамадскага жыцця. Я не кажу, што гэта кепска, да? Я не кажу, што трэба маўчаць пра рэпрэсіі, але аб гэтым троху потым. То бок, глядзіце, прайшоў велапрабег, да? Там не адзін, а шмат велапрабегаў салідарнасці. Ніхто, напрыклад, не браў велапрабег у Бабруйску і не рабіў з яго стрым. Не ведаю, не распытваў удзельнікаў велапрабега, а што вы думаеце, а што вы за людзі, а чаму вы выйшлі і гэтак далей. То бок не рабіў контент з факту гэтага велапрабегу. Альбо, напрыклад, з таго факту, што ледзь не ўсе табакеркі ў Мінску абмалёваныя 3%, да? Ніхто не рабіў на гэты конт аналітыку, роздумы нейкія, не пытаўся там неяк на ананімных умовах выйсці на людзей, якія гэта малююць, да? Ну, таму што для заходніх СМІ гэта натуральная рэч, там, любога там партызана ці там злачынцу, типу злачынства, да? Чалавека, які прыступае за закон, журналісты могуць выйсці з ім на размову, бо такі ўзровень даверу да журналістаў, што людзі гэта ведаюць, што іх не салююць мусарам, да? Вось, ніхто ж гэта не робіць. А пра калі кагосьці затрымалі, то аб гэтым выходзіць асобная навіна. Бачыце, так ствараецца дыспрапорцыя. Але праз гэтую дыспрапорцыю складваецца ўражанне, што рэпрэсіі прымаюць масавы характар. Гэта ілюзія складаецца з 3 прычынаў галоўных. Вось ілюзія масавых рэпрэсій, што хапун, капец, складаецца з 3 прычынаў. Першая, як я ўжо сказал, гэта дыспрапорцыянальная ўвага ў павестцы. Другая, пішуць нават пра разавыя выпадкі рэпрэсій. То бок, бачыце, ну, гэта таксама такі момант 50-50, ён таксама шмат чаму добры, што нават жыццё і дабрабыт аднаго чалавека, ён настолькі важны, да, што аб ім выпускаюць асобную навіну. Нават калі гэта не актывіст, нават калі гэта там фельдшер, напрыклад, да. Гэта класна, але гэта прыводзіць вось да такіх наступстваў, што ўжо ўся стужка складаецца з рэпрэсій. І трэцяе, што цікавы момант, хто не ведаю, заважыў, не заважыў, калі чалавека пасадзілі, аб гэтым пішуць заўсёды. А калі чалавек выйшаў з сутак, вельмі часта не пішуць. Вот напішуць там Статкевіч выйшаў, да, там Нікалайчык выйшла. А там, напрыклад, пра Вераніку Мішченка напісалі далёка не ўсе, да. Пра такіх ужо меншага рангу, ну, скажем так, да, там не прыгожа ранжырава, да, але не такіх вядомых, да, актывістаў, там звычайных пратэстоўцаў, да, там з 6 траўня там затрымалі каля там сотні чалавек, і што пра кожнага выйшла навіна, што ён вызваліўся. Ну, добра, калі там пра 4-5 чалавек выйшла навіна. Разумееце, то бок пра вызваленне не пішуць, пра факт сканчэння рэпрэсій не пішуць, а пра калі яны адбываюцца, гэтаму заўсёды надаецца ўвага. З гэтага складаецца ўражанне у многіх людзей, што прама рэпрэсіі это вось, ну вось прама адавыя ідуць, проста нейкі капец. Рэпрэсіі сапраўды ёсць, і яны немалыя, сапраўды немалыя. Аднак
вынікам такой ілюзіі ствараецца паніка. Мне рэальна людзі ўжо часта пішуць такім панічным настроем, з меркаваннем, што ой, капец, всех рассадзяць, будет гулаг, там всех пересажают. І вось я глядзеў стрым Пальчыца, да, я думаю, тут многія, хто зараз са мной, глядзелі таксама стрым. І ён кажа, што там таксама зачытываў з сваіх этих з чаціку, і ён кажа, што сапраўды многія кажуць, што ну вось у навічкоў такое ўражанне, што все, зараз всіх пазаганяюць у гулагдам і всех капец. І это кепска, таму што улада якраз і працуе на гэты настрой. Гэта проста ідэальна, каб усе думалі так, бо гэта падаўленасць, гэта страх, гэта рэпрэсіі, гэта апатыя. Вось на гэтую апатыю, самі таго не жадаючы, да, працуюць нашыя незалежныя СМІ. На жаль. Я зараз нікога не віню, у нас класныя, ну, не ўсе класныя СМІ, конечно, да? Ну, вось все ребята, якія там працуюць у медыа, яны малайцы, аднак вось гэты момант яны яго, на жаль, не прасекаюць. І вось узгадайце 25 сакавіка 17 года. Я, напрыклад, лічу, да, якая там была, ну, вось прям нагнетанне за некалькі тыдняў, просто маральная атака, да. Я лічу, што правал вось гэты, што там выйшла людзей просто раз-два абчоўся. Ну, до 5000, я ўпэўнены, до 5000 по Мінску. А это нішто. Хаця там заклікаў ого-го колькі было, да. Правал у многім абумоўлены тым, што людзі былі запужаныя. Вось гэтыя ўсе дэманстрацыі тэхнікі, да, і ўсё остальное. А яшчэ да гэтага просто тыдзень ты адкрываеш тушку, затрымалі, прэвентыўна вычысцілі ўсіх. Вось. І аднак жа давайте падумаем, наколькі гэтыя рэпрэсіі ў рэальнасці маюць такі масавы характар, наколькі яны суворыя і фатальныя. У рэальнасці, я вам скажу так, калі паглядзець аб'ектыўна, калі адсунуцца ад эмоцый, таму што у кожнага бамбіць, калі кагосьці забіраюць, да, і ў мяне бамбіць. Калі там бачыш гэта спарыша, да, там якога там цягнулі ў чырвоных там труселях, да, па лесвічнай клетке, і калі ты там бачыш, как калі северынца там затрымлівалі, это быдло вот это, да, которое жанчыну ахапіла, потягнула за шыю, пачало душыць. Конечно, у всех гарыць, ну, грубо кажучы, жопа от этого, да. Аднак гэта, сябры, гэта не масавыя рэпрэсіі. Пачнем з таго, што ў нас дагэтуль, нягледзячы на вельмі высокі ўзровень палітызацыі, я б нават сказаў, будзе правильно сказаць, беспрэцэдэнтна высокі, па-ранейшаму толькі мізерны адсотак людзей уцягнуты ў палітыку. Ланцугі салідарнасці 3-5 тысяч чалавек. Ну, паправце мяне, калі я не правы, но, по-моему, гэта была такая колькасць. У Мінску у выніку ланцугоў затрыманыя за 2 дні 260 чалавек. Агулам на сёння 24 палітвязня па крыміналцы. Гэта шмат. Гэта, конечно, гэта беспредел. Аднак гэта падаецца агромнай колькасцю яшчэ і таму, што ў нас у прынцыпу няшмат палітычных актывістаў. І ў прынцыпу, калі забраць 24 з сотні, гэта адно. А калі забраць 24 з 5000, вось калі б у нас было 5000 такіх, як Спарыш, як Мішченка, да, там, як Пальчыц, яшчэ нехта, гэта было б уже, згадзіцеся, уже не так заўважна, і не было б такога шоку, такой панікі б не выклікала. А што такое масавыя рэпрэсіі? 2007 год. Капенгаген. Моладзь, анархісты, сквотэры, просто маладзёны абараняюць дом моладзі. Гэта вялікі і вельмі стары сквот, які тамашняя паліцыя спрабавала выселіць. Некалькі дзён баёў з паліцыяй. Ведаеце, колькі затрыманых? 750 чалавек. Гэта пры насельніцтву Капенгагена на той момант прыкладна 700 тысяч. То бок, гэта значыць, што было затрымана 0,11% адсоткаў насельніцтва Капенгагена. Разумееце? Это што, мала? У аналагічных прапорцыях, калі б такі адсотак жа затрымалі ў Мінску, гэта значыла б, што ў Мінску затрымалі б 2300 чалавек. Уяўляеце сабе, які адсотак? Тады ў Капенгагене таксама не было месца ў паліцэйскіх пастарунках, толькі у нас сталі не фільтрацыйныя лагеры абарудаваць, а проста звазіць, у них дакладней, сталі звазіць у іншыя гарады. І таксама, дарэчы, на людзей кінулі антытэрарыстычны спецназ. Так што, калі вы думаеце, што прямо гэта наша беларуская выдумка, антытэрарыстычны спецназ кідаць на пратэстоўцаў, не, гэта не так. Канешне, можна зараз сказаць, што тады там былі пабоішчы з паліцыяй, да, а тут тыпу мірныя пратэстоўцы. Но вы самі ведаеце, да, што, па-першае, у нас аўтарытарызм на мірны пратэст, для аўтарытарызма мірны пратэст, гэта тое ж самае, што для ліберальнай дэмакратыі пагромы і атакі на паліцыю. Ступень небяспекі аднолькавая.
аўтарытарызму мирный протест несе такую ж самую пагрозу, як ліберальнай дэмакратыі коктейлі Молотова. Разумееце? Таму што ён б'е па самых асновах аўтарытарызма, па вот этому наратыву падпарадкавання. Вось. Баскская арганізацыя ЭТА, ведаеце такая, да, якая змагалася ў свой час, пакуль не самараспусцілася, за незалежнасць краіны баскаў, на сённяшні дзень, ведаеце, колькі іх чалавек сядзіць у турмах па крыміналцы? 350 чалавек. Удумайцеся, 350 палітвязняў толькі ад ЭТА у Еўропе зараз. Канешне, яны там сядзелі не за хлапкі ў далоні, да, і гэтак далей. Аднак сам факт. Вот что такое массовая репрессия. Ну и Иран, протесты 2019 года. 7 тысяч арестованных. Уявите себе, 7 тысяч. И 1500 забитых. Ну и что далеко ходить. У нас у Беларуси в 2006 году за 1000 перевалила колькость затрыманых на Акрэсціна. И при тым тады амаль усім давали штрафы. Амаль усім. Ой, прабачце. Амаль усім давали сутки. Штрафа увогуле. Я маўчу пра папярэджанне. Давали реально амаль усім суткі. А зараз, паглядзіце, улада, они реально подсцыкиваюць, і гэта заўважна. Вось гэтыя вот таварысты. Ездзяць, аднаму там папярэджанне далі. Ну там 3-5 чалавек затрымалі. На сутках адзінкі. Гэта з дзясяткаў тых, якія ганяюць. Чаму? Ну не хочуць правакаваць, бачыце? А колькі далі за ланцугі на салідарнасці папярэджанняў? А што гэта значыць? Это значыць толькі адно, што гэтыя людзі выйдуць у другі раз, і другі ў трэці. Таму што суткі могуць яшчэ кагосьці там спыніць. А папярэджанне, альбо там 2 сутак на Акрэсціна да панядзелка, яны спыніць вельмі мала каго. І бачыце, улада не хоча злаваць вось гэтых апалітычных людзей, ну, такіх не апалітычных, учора апалітычных, скажем так, людзей, і здаваць ім адразу з ходу суткі. Альбо выпадак вельмі паказальны з Шота Лабанідзе, да, вось гэтым мужиком-бодибилдерам, які там аблажыў херамі губазік, гаўнязік там і нейкіх БРСМаўцаў, да, у соцсетках. Яны у нас вельмі тонкую душэўную арганізацыю маюць і таму вельмі пакрыўдзіліся. То бок калі яны там кагосьці абражаюць, да, там пішуць, там тонны гаўна выліваюць, гэта нармальна. А вось іх абражаюць, у них сразу плак-плак пачынаецца. Ну нічога, хай прывыкаюць. Іх скажуць спасибо, што іх не б'юць пакуль. І паглядзіце, все думалі, што яму дадуць крыміналку, а вось опс, далі адміністрацыўку. Чаму? Таму што гэты чалавек, гэта лідар меркавання ў непалітычнай асяроддзі. Ён сярод бодибилдераў, ён аўтарытэт. І даць яму, пасадзіць яго на валадарку, гэта настроіць супраць сябе ўсіх гэтых бодибилдераў. Разумееце? Акрамя таго, гэта яшчэ і пасварыцца з грузінскай дыяспарай. Бо яны там все атрымаюцца разам. І калі б ён атрымаў крыміналку, прабачце, сеў на валадарку за каментар у інтэрнэце, то я амаль упэўнены, што грузінская дыяспара за яго пісалася. Это значыць яшчэ адзін цэнтр прыцягнення грамадскіх думак супраць Лукашенка. І не адзін, нават 2. Бодибилдеры і грузінская дыяспара. Яны таксама не дурні, бачыце, далі яму адміністратыўку. Але ў гэтым плюс гэта значыць тое, што гэты чалавек хутчэй за ўсё і не спыніць сваю актыўнасць. Бачыце, то есть, што ўлева, што права, яны робяць сабе ў мінус. Вяртаючыся да нагнетання страху і істэрыі ў СМІ. Да, гэта ўсё сказаў да таго, што, паверце, рэпрэсіі яшчэ не прынялі фатальнага характару. Пакуль я з вамі размаўляю, пакуль на свабодзе яшчэ, ну, адсоткаў 50 беларускіх блогераў, да, пакуль што яшчэ такога трэша няма. Вось. Хаця это я ўсё кажу не да таго, што нічога страшнага не адбываецца. Не, адбываюцца вельмі кепскія рэчы. Аднак для таго, щоб у нас не было гэтай дурацкай атмасферы і настрою панікі, все прапала, гулаг, всех загоняць, всех пасадзяць. Глупства гэтага быць не павінна. Што рабіць, каб не было такой атмасферы панікі, каб яна не распаўсюджвалася, бо гэта рэч вельмі заразная, вельмі лёгка разыходзіцца ад чалавека да чалавеку, асабліва, ось, забыўся я даць этот скриншот, да, які я разабраў у себе ў Телеграме. Милиция начала поквартирный обход участников протестных телеграм-чатов. Приходят, забирают аппаратуру, забирают телефоны и компьютеры, развернуты мобильные станции под окнами. Что за бред? Я, ну, кто читае мой телеграм, памятае, я разобрал-то. И гэта, як пачалі люди рэпосціць один одному, ну реально выкликая, ну такой пост просто супер тревожный. Хотя ну бред сивой кобылы, просто бредятина. Там было 2 выпадки, 2, из яких документально подтверждены только один Тутбаем, что
што ў гэтых удзельнікаў чата армія с народам затрымалі, а яны падалі как начали поквартирный обход граждан, состоящих в протестных телеграм-чатах. Этих громадян под 100 тысяч, напевно, які тільки в чатах состоять, разумеете? Какой поквартирный обход, что ты несешь? Разумеете, однак, уже тревога такая пошла у людей, разумеете? Но вельми, пачуццё самазахавання, зразумела, яно вельмі лёгка распаўсюджваецца. Гэтага нельга дапускаць. Абсекайце, не распаўсюджвайце такія паведамленні і цвяроза ацэньвайце сітуацыю самі. Прачыталі нешта такое, панічнае, там кліент уезжает, гіпс снимают. Прачыталі, сразу чик, включили крытычнае мысленне. Так, пачакай. А ці сапраўды так? А ну-ка проверим, а скинем какому-нибудь там сябру. А ці гэта так? Побачыў, фуфел, да, нагнетанне гістэрыі. Нам гэта не трэба. Keep calm and make revolution. І, конечно, хочу звярнуцца да ўсіх удзельнікаў адмінаў тэлеграм-каналаў, да ўсіх удзельнікаў чатаў. Сябры, з інфармацыяй аб рэпрэсіях заўсёды імкніцеся падаваць інфармацыю аб тым, як гэтых рэпрэсій пазбегнуць, інфармацыю аб структурах салідарнасці, аб антырэпрэсіўных структурах і аб тым, што мы ўсё роўна пераможам, што перамога будзе за намі, што мы мацнейшыя, таму што мы маем салідарнасць, таму што на нашым баку праўда. Вось, такім чынам кампануйце інфармацыю і не распаўсюджвайце гэты панічны наратыў ні ў якім выпадку. Вось, з гэтым блокам усё, задавайце пытанне, і зараз я чытаю Donation Alerts, а потым ваш чатик. Іван Іванов, прывітанне з Гародна, дзякуй вялікі за донат. Кірыла, дзякуй за актыўнасць, дзякуй табе за донат, Кірыл. Пітер Крауч. Шабуцкі заклікае ўвесь пратэст 9 жніўня збірацца ў Менску, яшчэ і цэнтралізавана, на праспекце. Плюс адразу кліча да гвалтоўных дзеянняў. Ці гэта не ёсць уцягванне людзей у пастку пад збіццё? Цікавае пытанне. Я пакуль што не магу каментаваць прямо такі ўсю стратэгію Шабуцкага, таму што я яшчэ не ўсё чытаў. Наконт гвалтоўных дзеянняў у мяне двойственнае адчуванне. Агулам ёсць такое правіла важнае. Чым больш масавы пратэст, тым большая верагоднасць, што ён дасягне сваіх мэтаў не гвалтоўна. То бок, разумееце, 300 тысяч человек, у нас есть реально шанец перамагчы просто бескроўна. Реально, шанец ёсць. Там максимум побитые там носы, да, там головы, это максимум. Ёсць такі шанец, он досыць вялікі. 50 тысяч человек, 30-20 тысяч человек, вот тут уже можа быць жесть. Адразу заклікаць да гвалтоўных дзеянняў, вось там прямо такі сходу. Канешне, гэта не найлепшы сцэнар, гэта не найлепшы варыянт, які вось я бы хацеў, каб ён быў. Аднак, вельмі часта так здараецца, што людзі, натоўп, ён бывае радыкальны за ўсіх лідараў меркаванняў і палітычных дзеячаў. І калі, канешне, людзі выйдуць і пачнуць самі з такіх дзеянняў, я іх, канешне, не буду асуджаць. Вось. Я падтрымаю усяляк. Аднак, чтоб прямо браць і на шэрагі амапу там адразу кідацца, гэта трэба быць вельмі ўпэўненым у сваіх сілах, што ты пераможаш. А кінуцца для таго, каб разавалі не толькі цябе, але тых, хто побач стаіць, гэта не варта таго. Не варта. Складанае, карацей, пытанне. Я магу сказаць, што я сфарміраваў добрае меркаванне аб самім Шабуцкім. Не добрае такое, комплекснае, да? Меркаванне аб Шабуцкім, аб ягонай асобе і аб ягонай матывацыі. Аднак, і аб ягоным канале, і аб тым кантэнце, які ён выдае. Аднак прямо аб ягоным плане пакуль што не. І вось да такога плану, як Пітер Крауч агучыў, я лічу, пакуль што скептычна стаўлюся. Але пакуль што. Як я буду ставіцца 9 жніўня? Не ведаю. Я магу, разумееце, ставіцца і казаць што угодна. Не трэба. Канешне, я думаю, што дэцэнтралізаваны пратэст мог бы лепш сыграць. Бо гэта распыленне сілаў, да? 10 тысяч у Гомелі, 10 тысяч у Віцебску, все, гэта папандос. Паўстанні па гарадах,
занятыя там адміністрацыі і Мінск здасца раней ці пазней таксама. І аднак я тут магу колькі заўгодна казаць сваіх планаў, а як павядуць людзі, але калі людзі рэальна збяруцца, але я бачу і чую такі настрой, што людзі ўсё роўна хочуць на плошчу. Вось звычайныя людзі, да якіх я, напрыклад, не магу дагрукацца са сваімі месенджерамі, са сваімі планамі, яны ўсё роўна хочуць на плошчу. Ну і што я як бы, што толку, да, там з маіх хацелак, калі людзі захочуць так. Ну, то бок, я думаю, я адказаў на твоё пытанне, бо тут такое пытанне, на якое я сам яшчэ не сфарміраваў добры адказ. Так, зараз чытаю чацік. Журавінку. Виктор Мясников, продолжай на русском, легче понять. Не, на русской не будет. Кирилл Антонов. С чего начинать знакомство с анархизмом, какие книги читать? Літаральна у адным з апошніх пастоў у сваім тэлеграме я бы гэтым напісаў. Праходзь, калі ласка, мой тэлеграм, спасылкі ў апісанні. Адгартай там літаральна пару скролаў уверх, і там вось найпрамейшы адказ на твои пытанне. Где футболку такую модную взять? Ну, напишите мне ў прыват, можа замутим штосьці. Геннадий Карпенко, гэты флаг Ічкерии на цішотцы? Так, Ічкерия. Ічкерия і Украіна. Мікола Менскі, як ставішся да Ігора Тышкевіча? Часам здаецца, што ён абяляе Луку. Шчыра кажучы, я паглядзеў толькі адзін ягоны відос, гэтага яўна недастаткова для таго, каб сфарміраваць належнае меркаванне. Ну, я гляджу, чалавек сядзіць ва ўкраіне, доўгі час нешта там спрабуе аналізаваць, ну, такога меркавання, як такога няма моцнага. Тумсо знаёмы з Міколай. Хто такі Тумсо? Иван Сидоров, а Пальчик смотрит твой стрим? Я думаю, не. Ён не глядзіць анархістаў, ён не любіць анархістаў, і ён проста баіцца, што калі ён будзе глядзець шмат маіх стрымаў, ён стане сам анархістам, таму ён іх пазбягае вельмі старанна. Александр Байдак, як табе Хабаровск, што скажаш? Я нічога не ведаю, акрамя таго, што там быў стыхійны мітынг за гэтага губернатара, якога там затрымалі, таму не магу зноў жа каментаваць. Никита Остапов, с Манько дружишь? Ну, Манько сядзіць жа зараз. Я ягонаму сыну некалькі разоў пісаў з прапановай асвятліць ягоную справу, нават хацеў паклікаць яго на сабе на канал, але ён ва ўсіх соцсетках адмарозіўся і мне нічога не адказваў. Ніяк не пракаментаваў мае прапановы, ну, можна сказаць, праігнорыў. Привет, Микола, расскажи, что думаешь про Линника. Я глядзеў таксама толькі адзін... Блин, сябры, просто я разумею, я вельмі, скажем так, рады, і мне прыемна бачыць, што вы так высока ставіце маё меркаванне, што вы пытаецеся майго меркавання там па кожнаму блогеру, Тышкевич, Линник, там Тумсо какие-то, еще нехта. Але зразумейце, ну я реально ограничены фізічна. Ну 24/7 я і так потребляю гэты контент, спажываю. Я столькі гэта гляжу, у меня уже, блин, рвутся мозги от этой колькасці новых блогераў. І я не могу каменціць у такой колькасці, ну, як бы, як вам бы хотелось. Я ведаю, што ёсць Линник, я ведаю, што ён быў уфолагам, да, ён там займаўся пошукам па неземных цывілізацый, да, там, і, по-моему, дагэтуль ездзіць там у экспедыцыі НЛА. Вот это классно, мне это цікавая тэма, я сам з дзяцінства цікаўлюся НЛА, там, паранармальшчынай усялякай. Вось што я пра яго ведаю. І відос ягоны я паглядзеў толькі адзін. Ну, такі, нічога, нармальны як бы відос, хоць я там не згодзін з тактыкай, але, ну, яшчэ адзін пратэсны блогер, яшчэ адзін чалавек, які наводзіць движуху, класна, гэта якраз тое, што зараз трэба. Саджаюць, з'яўляецца новае, болей людзей, болей канкурэнцыі, движуха, спрэчкі, дыскусіі, палітычнае жыццё віруюць, клас. Але, сябру, у мяне няма часу ўсё так глядзець такой колькасці, прабачце. Вось, таму выбачайце, калі я нешта не магу пракаментаваць тое, што вы хочаце. Калі ўжо вам прям капец як трэба, бывае, што калі мне некалькі чалавек адзін і той же відос, як з Шабуцкім было. Я б яго не глядзеў, калі б мне там 5 чалавек за дзень не скінула. Мікола, паглядзі. Ну я ўжо бачу, калі столькі людзей, які скідвае, трэба паглядзець. Вось, калі ўжо мне шмат людзей скідвае, я ўжо тады знаходжу час і каменчу. А так, у меня вось Mozilla Firefox, да,
Ну, штук 40, напэўна, укладак з відосамі, якія трэба паглядзець. Бо я ж не магу таксама 24/7 глядзець адних толькі блогераў. Мне трэба адукоўвацца, разумееце? Я гляджу гісторыю, эканоміку, паліталогію, імкнуся там замежныя мовы вучыць. Ну, прысвячаць час адукацыі. Я не магу 24/7 глядзець там чуваков, якія ўчора з'явіліся і маюць свой план там перамен рэвалюцыі. Класна, што яны з'явіліся, класна, што яны маюць. Аднак, ну, у мяне ёсць фізічныя абмежаванні па колькасці контента, які я магу спажываць. Такое доўгае адступленне. Просто набалела ўжо рил. Так. Форс АНТВ. Безопасность мирного протеста в массовости. 102 человека нас глядзіць. Выдатна. Вось, да, згоден. Все правильно, в массовости. Макс Фишер, прокомментируй слова адвоката про низкий соцстатус. Это вброс. Если бы его опустил, то его бы уже никто не просил подтверждать, что он чист. Никто его не... Это не вброс. Это инфа з надзейнай крыніцы, я это ведаю. Я дал комментар у себе на телеграм-канале, я уже об этом писал. Погуглите по слову Тихановский, Тихановского, статус, да. У меня в телеграм-канале я это коротко прокомментовал. Кто тут еще комментовать? Еще один инструмент ціску, ну, на зэка. Никто его не опускал, есть такой поняток «отсажен до выяснения». Вот. Ментовскими суками. То бок это зэки, якія працуюць на ментов, якія выдумали нейкую херню, якой няма. І зараз спрабуюць ему навесіць нізкі статус. Вось. Иван Новак. На русской не будзе. А хіба анархізм не безнацыянальны? Ну, я супраць нацыяналізму, калі што. Я лічу, гэта неправільная ідэалогія, яна не... У большасці сваіх гістарычных выпадкаў высноваў яна не прагрэсіўная, да? Аднак, што трэба абавязкова быць нацыяналістам, каб размаўляць на сваёй мове? Ну, напрыклад, а калі я на рускай пачну размаўляць, а што тады расійскі нацыяналіст? Анархізм якраз такі і дазваляе размаўляць мне на той мове, на якой я лічу патрэбным. І паколькі ў Беларусі уціскаюць менавіта беларускую мову, я размаўляю на беларускай. І таму гэтае пытанне, ну, тут троху недарэчнае. Yellowman. Микола видел сейчас в чатах очень много имперцев и совков. Не бачу, потому что я амаль не сижу у чатах. У меня нема на гэта часу. Уже Никита Остапов, уже вышел Манько Виталий. Да ну нафиг, таким уж 4 годы давали, як он так хутко вышел. Каспар Бекеш, я бы новичкам рекомендовал книгу Кропоткина «Взаимопомощь как фактор эволюции». Так, добрая книга. Yellowman. Линник сказал, что мы сдадимся Путину легко и белорусская мова не нужна. Ну, таким разе, калі ён сапраўды так сказал, то это не вельмі компетентный блогер. Геннадзь Карпенко. У апошні час з'явілася шмат новых пратэсных тэлеграм-каналаў, якія настойліва рэкламуюцца ў чатах. Якая верагоднасць того, што габісты спрабуюць перахапіць аўдыторыю, каб потым дэзінфармаваць? Верагоднасць гэтага невысокая. Не забывайте ставить лайки. Так, сябры, каб больш людзей паглядзела гэты стрим, калі ласка, Лайсевича. Так, американский парашютист. Как относишься к сжиганию домов ментам? А якая разница, як я до гэтага ставлюся? Я гэта ўсё роўна не буду рабіць. Ну, калі хтосьці хоча рабіць, што, хто я такі, каб гэта забараняць рабіць? А калі ты хочаш, каб я зараз тут крычаў, спальваецца дамы ментам, то ты, напэўна, просто не вельмі далёкі чалавек. Я прасіў бы цябе не задаваць мне такія пытанні. Гэта не таму, што я баюся сказаць, да, там, заклікаць да такога, но просто якое я маю маральнае права заклікаць да таго, чаго я сам не раблю. Это, як я зараз скажу, беларусы к оружию, хватайце стволы, там, убівайце там ментов. Но я это сам не буду рабіць, і я не маю маральнага права нікога да гэтага заклікаць, разумееце? І я не буду гэтага рабіць. Ось, поэтому не задавай мне таких дурных пытанняў, не хочу іх чытаць. Так, Yellowman, хопіць это самае,
раздзьмуваць мне тут. У меня стрым не пра грамадзянскі нацыяналізм. Глядзіце мой падкаст «Нацыяналізм плюсы і мінусы», там я выклаў свой пункт гледжання, і типу я не трэба мяне збіваць як бы з тэмы стрыму, не трэба. Так. Мистер Аплан, как убедить друзей идти на забастовку, а то они против? Ну, калі яны супраць, ну, як ты пераканаеш? Скажи, ну, чуваки, ну, тады цярпіце, тады жрыце говно ўсё аставшееся жыццё. І вы будете жраць говно, і ваши дзеці будуць жраць говно, калі яны не змогуць, калі яны не змогуць з'ехаць. Так, все пытанні прачытаў, зараз пераходзім да Шабуцкага. Так, журавинку. Расскажу про Шабуцкага и зробім 5-хвілінны перерывчик на даліванне гарбаты у кубачак. Хто не ведае, што за Шабуцкі? Я думаю, мажліва, некаторыя, хто глядзіць зараз гэты стрым, яны не ведаюць, што это за чалавек. Карацей, чувак, былы мент, 36 год. Выйшаў у YouTube раптоўна, прытым бачна, што ўсе ролікі загружаны ў адзін час, і расказвае наступнае, што ў яго ёсць рэвалюцыйная група, аперацыя «Багратыён», называецца, по вызваленню Беларусі ад лукашызма. Канчатковая мэта – гэта арышт Лукашэнкі. У яго ўжо ўсё прадумана, ўжо большая частка працы зробленая, трэба толькі ўзяць і падключыцца. І ён выклаў агромную кучу відосаў, прытым відосы просто реально бомба, дзе ён просто стаіць і расказвае па розных момантах, і выдаў да гэтага інструкцыю на 600 сторонак, аб тым, каб... Ой, збіўся з думкі, сорі. Аб тым, як зрабіць гэтую аперацыю. Да? 600 сторонак, удумайцеся. Ён кажа, што ён рыхтаваў 5 год сваю эту аперацыю, і што для таго, каб яе ажыццявіць, трэба вось толькі табе падключыцца. Некаторых ён заклікае уступіць у свой штурмбат. Я яшчэ не даглядзеўся відосы, не зусім разумею, што падразумеваецца пад гэтым уступленнем, але, карацей, там все даволі радыкальна ў яго. І просто прайдзіце па спасылцы ў апісанні, там ёсць спасылка на яго канал. Я вельмі раю ўсім паглядзець гэтае відэа, і мне реально падабаецца тое, што ён робіць. Ну, зараз па змесце ягоных відосаў. Я сказал, што падабаецца, але зараз пачну з таго, што не падабаецца. Першае, гэта такая лайтовая, падспудная, лёгкая прарасійскасць. Напрыклад, ён там кажа, што вось Чечня і Расія, паглядзіце, як варагавалі, а зараз вось сябруюць, там чеченскія ці кадыраўцы ходзяць з георгіевскімі стужкамі. І ён параўноўвае гэта з тым, што Японія з Амерыкай таксама варагавалі, а зараз сябруюць. І гэта, поўная адсутнасць разумення сістэмы каланіялізму, каланіяльнай прызмы. Гэта, не сяброўства. Там няма раўнапраўнага сяброўства. Гэта просто адна нацыя падпарадкавала іншую. Просто паставілі свайго царька, да, вот это Кадырова, да, ката гэтага, да, бандыта, кіраваць, які тэрарыстычнымі метадамі закатал в асфальт усіх, хто супраць яго, і зараз так ходзяць з георгіевскімі стужкамі. Но гэта не значыць, што гэта сяброўства там двух народаў. Ну, такім жа чынам можна, не ведаю, сказаць, што ну тады мы там з Германіяй пасябравалі таксама, да, ў 41-м годзе. Ну, фігня нейкая. То бок просто неразуменне каланіяльнай прызмы і каланіяльнай сутнасці расійскай дзяржавы. Хаця пры ўсім пры гэтым ён там відосы сканчае словамі «жыве Беларусь» некаторыя, да, там у яго там БЧБ тут, ну, такая, карацей, так троху мешаніна. Ну, гэта, я думаю, ёсць следства адсутнасці ў яго паўнавартаснай гуманітарнай адукацыі. Ну, для меня это такі плюсик, да, пунктик важны, троху як для гуманітарыя. І у яго няма такой адукацыі, і таму гэта відавочны як бы такі мінус. Вось. Ну, і ён робіць таму такія памылкі. І мне другой момент, які важны, мне не падабаецца, гэта яго наратыў аб тым, што мы ўжо всю основную работу сделали, тебе осталось только поддержать. Ну і там у яго задумкі типа сігнал свабоды 2 жніўня, да, там, і гэтак далей.
Ну, і вось гэты наратыў аб тым, што мы все сделали, тебе там только мізера стала зрабіць, ён увогуле неправільны. Бо ён сыходзіць з таго, што прям 9 жніўня абавязкова все зменіцца. А я ўжо казаў, і я працягваю так лічыць, што гэта можа зацягнуцца скіданне Лукашэнкі яшчэ на год ці болей. Все залежыць зараз ад актыўнасці народу. Она непрадказальная, ні адзін вам палітолог яе не прадкажа. Але я бачу па шэрагу прызнакаў, што верагоднасць гэтага, выбачайце, высокая. І таму казаць, што вось, чувак, тебе там засталося толькі зусім троху зрабіць, все ўжо зроблена, а ты там толькі пальцам паварушы адзін раз. Гэта неправільна. Наадварот, нужно людзей выцягваць на максімальную палітызацыю, максімальную актыўнасць на працягу доўгага часу, а не кароткага. Вось. Гэта ягоныя недахопы, што мне не падабаецца, што мне выглядае падазроным і так далее. Але, канешне, гэта ўсё меркне у параўнанні з плюсамі, якія я бачу у самім ягоным з'яўленні яго і ягонай групы. Ну, самі пасудзіце, чувак прадаў кватэру для таго, каб фінансаваць рэвалюцыю. І напрамую кажа, што ён гатовы рэалізаваць жыццё, рызыкаваць жыццём. Па-другое, ён мае падробна распісаны план. Скажыце, дзе яшчэ за ўсе гэтыя гады хоць у аднаго апазіцыянера вы бачылі падрабязна распрацаваны план рэвалюцыі? План пераменаў на 600 сторонак. Прытым гэта 600 сторонак не нейкая фуфла, да, там бреда сумасшедшего, як многія там графаманы часта пішуць, а прямо реально асэнсаваны тэкст, і бачна, што чалавек не просто там дурак, ён реально ў многія пытанні сядзіўся і пагружаўся. Вось. Мае план, вось ужо наяўнасць стратэгічнага плана, гэта такі здаравенны, тлусты плюс здаравенны, таму што у пераважнай большасці людзей, якія называюць сябе ці мняць сябе рэвалюцыянерамі, гэтага няма. Трэцяе, то, што ён мае рэвалюцыйную арганізацыю. Гэта таксама здаравенны плюс. Я лічу, што ўсё можна всіх карэнных пераменаў і нармальных асэнсаваных прадуктыўных рэвалюцый можна дасягнуць толькі праз рэвалюцыйнай арганізацыі. Мне падабаецца, што ён звяртаецца да ментоў на той мове, якую яны разумеюць. Пряма падбірае неабходныя словы і гучыць вельмі пераканаўча. Ён вельмі харызматычны. Ён натхняе свае словы. Я вам скажу без перабольшвання, што я реально уражаны. Ну вось я прям реально пад уражаннем ад ягоных відосаў, ад таго, што ён кажа. Гэта во мне, не ведаю, не Статкевіч ці Северынец, пры ўсёй павазе да іх, да, якія там гадамі кажуць адно і то же. Тут реально многія рэчы, якія я ўпершыню чую. Пра то, як працуе мусарская сістэма, пра выбух у метро, некаторыя факты я ўпершыню даведаўся. У яго ёсць харызма, ягоныя відосы крайне натхняюць, а натхняюць тым, што бачна, што гэта чалавек шчыры. Ну, альбо гэта чалавек реально шчыры, сумленны і думае сапраўды тое, што кажа, і кажа тое, што думае, альбо я увогуле не разбіраюся ў людзях. Ну, таму тым хочу сказаць, хто там канспіролагі пачынаюць, вот, это там для вылічэння правакатараў, гэта там, дакладней, для вылічэння радыкалаў, ён там правакатар, ён там па лайкам вычисляет, там незадаволеных і прочий бред. Людзі, перастаньце эту херню несці. Ну, реально, это просто уже выбешвае. Кожны раз, ой, колькі разоў мяне ўжо называлі і правакатар КДБ, там, і мусарской, все, што кожны раз, калі вылазіць чалавек, пачынае казаць тое, што вы не чакаеце, тое, што вам не падабаецца, нешта новае, адрозненне ад этих апастыліўшых там прамоваў, да, якія вы чуеце уже 25 год. Все, правакатар, хератар, там яшчэ нехта. Ну, людзі, не схадзіце з ума ўжо, да? То бок, ну, казаць пра яго правакатар ці там нейкі падстрыкацель могуць толькі людзі, якія, ну, рэальна не разбіраюцца нічым. Ну, і апошнія сумневы мне зніклі, калі я пабачыў, як яго гасяць мусарскія каналы. Нават нейкі там зноў падбіраю такое слово прыстойнае, некі упырь, да, запісаў нават у адказ на ягоны зварот да дэсантнікаў свой контрзварот. І ўжо пайшоў па чаціках распаўсюджвацца. Все зачем-то заходят, пишут: о, ты там козёл, что ты там Шабуцкого обсираешь. Ну, там група падтрымкі, да, якія давяраюць Шабуцкого. Навошта вы раскручваеце гэтае лайно, да? Да не звяртайце увагі, не заходзьце, не ставьте дызлайк. Дызлайкі таксама раскручваюць відос. Не ставьте дызлайк, не ставьте каментары свае там абуральныя, абураючыся, тому што яны толькі дапамагаюць раскрутке гэтага гаўна, да. Ну вось, таму я кажу, людзі, не впадайце в эту конспирологию. Понятно, вось его менты гасят. Чувак реально, ну, 600 сторонок вы что, гоните? Менты будут сидеть, КДБшники, и писать на 600 сторонок инструкцию свержения власти? 600 сторонок. Для того, каб... Да это все можна зрабіць 2 раза прасцей. Паглядзіце на ўсе іх папярэднія правакацыі. Там нават і блізка нічога падобнае. Ну, все ляпаюцца, робяцца, вось як у Гародні было.
Это что, блин, план Барбароса там 15 год распрацоўваўся? Да это все на коленцы там зрабілася Лукой там и, можа, яким вакульчиком за 15 хвилин. Вы что, гоните? Какая провокация? Какой... Хопить бачить, блин, у кожным радикале провокатора, да? Это не значит, что я там Шабуцкага всем падтрымліваю, тым больш, вот як мне чалавек напісаў вышэй, што ёсць пытанні там да ягонай стратэгіі, тактыкі, аднак, ну вось прямо ён у мяне выклікае павагу, я лічу, што гэта тое, што мусіла з'явіцца даўно. І я вельмі лелею надзею, што такіх груп, як ягоная, іх шмат. Так. Зараз пытанні з Donation Alerts. Андрей Джаст. На гарбату і цукеркі. Дзякуй вялікі, Андрей. Так. Ваши пытанні з чатіку і робім маленькі перарыўчык. 113 чалавек мяне глядзіць. Вялікія дзякую, рады за такі аншлаг. Так. Никита Остапов. В советских кино лозунг анархистов «бей красных, чтоб побелели, бей белых, чтоб не покраснели». Это так? Да я не помню, я не так шмат глядзеў советских фильмов про анархистов, калі шчыра. Но там не было особных фильмов про анархистов, там были фильмы про грамадзянскую войну, где анархисты только фигуровали. Иван Иванов. Шабуцкий очередной кандидат на включение в список экстремистских материалов, если успеют, конечно. Ну хорошо, включат, и что далей? Навошта вы ўвогуле звяртаеце на гэту увагу? Ну, гэта цікава толькі з даследчыцкага пункту гледжання. Калі ўжо фільм нехта включілі, ну... Комстарх. Большая палова з 600 сторонак, там у яго гэта гісторыя. Як ты лічыш, ці сапраўды яго ёсць арганізацыя? Ну, мне падаецца, што да. Ну, я не думаю, што яму ёсць сэнс хлусіць. Бо калі гэта акажацца хлусня, гэта будзе вельмі хутка бачна. І з іншага боку, а чым яшчэ 5 год займацца, акрамя як будаваць арганізацыю? Тайлер Дёрдан. Сейчас под каждым политическим видосом на Шабуцкого нападают в комментариях. Ну, это чакана. Конечно, будзе улічваючы ўзровень канспіралагічнага мыслення у наших людзей, гэта было чакана. Александр Ляшук. Было целых 3 видео опровержения от ВДВ. Ого, бачыце, як у іх падгарэла, да? Падгарэла. А если 9-го таракана не будет дома в логове? Дед старый, но не дурак. Так от яго ж мало что залежит. Ну, то бок, сенс же выхода на протест 9 числа не то, каб добраться там руками до Лукашенки и схапить яго за горло. Нет, сенс зусім іншым. Дорога, усім салют, здоровенько, рады бачыць. Так, маленький перерывчик и працягваем.
Здароўкі ўсім. Ізноў, ну што, на гэты раз не надта гучная музыка была. Скажыце, што па гуку? Ці не занадта ціха? Зараз троху паграмчэй зрабіў. Так. Да, сябры, дарэчы, пакуль я тут, у меня гарбатка грэлася, я вырашыў з вами падзяліцца таксама сваімі думкамі, вось наконт гвалту, спальвання там хатаў ментам там і прочее, карацей, гвалтоўных формаў пратэсту. Моя пазіцыя такая. У агульным, у цэлым, я за негвалтоўны пратэст. Я за негвалтоўны пратэст па двух прычынах. Па-першае, статыстычна ён часцей бывае паспяховым. Другое, я цаню чалавечае жыццё. Я лічу, што чалавечае жыццё важна, і іх трэба пазбягаць. Пазбягаць таго, каб кагосьці яго пазбаўляць. Да апошняга. Пазбягаць любых ахвяраў чалавечых. Нават калі гэта самы там задрыпаны, задрочены мент, да, нягоднік. Вы яму гэтае жыццё не давалі, вы не можаце яго адбіраць. Кожны мае права на жыццё. Хаця, канешне, калі ты там на эмоцыях, калі ты бачыш, чаго это без межы, ты можаш сказаць ці падумаць, пажадаць яму ўсё, што заўгодна. Але ўсё ж такі трэба памятаць, што ўсе маюць права на жыццё. Таму журавіны прыбяру кадра. Таму трэба імкнуцца па магчымасці пазбягаць гвалту і тым больш забойства. Але тым вось зараз вельмі шмат мне піша і ў чацік, і у прыват, у тэлеграме, трэба там зброю, там всякую херню пішуць, карацей. І мне хочацца сказаць гэтым всім горе-тэрарыстам, якія там хочуць нешта взрываць, паліць, там грамадзянскую вайну развязваць. Гэта ўсё выглядае класна, і прыгожа, і рамантычна, і крута, роўна да таго часу, пакуль асабіста твае мазгі не акажуцца размазанымі па асфальту. Ты думаеш, што ты заўтра пойдзеш кагосьці страляць, а табе не праляціць у адказ? Ты гатовы свае мазгі аставіць на асфальту дзеля сваіх ідэяў. Пакуль не гатовы, дак не адкрывай нават рот пра гвалтоўныя, формы пратэсту. Разумееце? Пра то, каб кагосьці паліць, кагосьці забіваць. А пераважная большасць людзей, якое такое кажуць, яны не гатовыя. Разумееце? І вось гэтая лёгкасць, з якой яны кажуць, забівай там некаторыя блогеры, не буду казаць хто, трэба вешаць мусароў. Я слушаю, думаю, разумееце, не трэба такое казаць і да такога заклікаць. Па-першае, гэта чыста па-мужчынскі, гэта балабойства, да, ты заклікаеш да таго, чаго ты сам не робіш і не будзеш рабіць. Па-другое, так можа казаць толькі чалавек, які зусім не цэніць чалавечае жыццё, альбо не разумее тое, што ён кажа. Вось, таму я за негвалтоўны пратэст, таму што ён больш эфектыўны і не прымусіць нікога пераступаць нейкія маральна-этычныя межы. Аднак, пры ўсім пры гэтым, пры тым, што я зараз сказаў, я лічу і таксама, што народ мае права на самаабарону. Гэта значыць, што на любыя напады карнікаў на людзей можна і нужна даваць сіметрычны адказ. І калі яны пераходзяць нейкую мяжу, то і людзі маюць права яе перайсці. Аднак жа самому гэтую мяжу пераходзіць не трэба. Я зараз не буду канкрэтызаваць, таму што выпадкаў можа быць вельмі шмат. Да? Я не хачу зараз у нейкую канкрэтыку впадаць, да? Бо гэта зараз не мае сэнсу. Я маю на ўвазе мяжу гвалтоўных дзеянняў. Да? Самім яе пераходзіць не трэба яшчэ і па такой важнай прычыне, што трэба абыгрываць любога ворага на тым полі і ў той сферы, якая яму самая незручная. І перець на рэпрэсіўны карны апарат, добра ўзброены, з гвалтам, это самае дурное, што можна себе уявіць, бо перавага сілаў не на вашым баку. Вось зараз глядзіце, грамадзянская супольнасць перамагла на інфармацыйным фронце. Гэта факт. Просто мы іх там укаталі. Дзяржава ў СМІ прадстаўленая супер слаба, да? І гэта тое поле, дзе мы рэальна можам, і мы мусім там працаваць, паглыбляць свае поспехі, перамагацца і так далее.
но казаць аб тым, што мы можам зараз канкураваць з дзяржавай на сілавым полі, на поле фізічнага супрацьстаяння, аб этом просто не прыходзіцца. І ўвязвацца туды, дзе цябе гарантавана адаб'юць галаву, гэта самае дурное, што можна зараз пачаць рабіць. Просто вкінуць в топку ў себя і такі нешматлікі актыў. Аднак все гэта, як я ўжо сказаў, не адмяняе таго, што народ мае права на самаабарону. І бараніць сябе, сваіх блізкіх, і сваё здароўе, жыццё і сваю сабейсную годнасць всімі даступнымі метадамі. Вось. Неяк так я гэта бачу. То бок гэта, калі нават праяўляць агрэсію, гэта агрэсія мусіць быць выключна абарончая. І её мусіць быць настолькі мала, наколькі гэта магчыма. Вось. І не, ну, то бок, вы разумееце, да, аб чым я кажу, это не значыць перарастанне ў нейкае цярпільства, да, там, калі там кагосьці вінцяць, ці б'юць, а 50 чалавек стаіць, хлопаецца там или крычыць ганьба і знімае на телефон. Нет. Аднак жа, карацей, вось такая вось тут мяжа, яе трэба соблюсці, я считаю. І реально не пісаць, не просто так до глыбіні абураць вот эти паведамленні, да, там зрываць, убіваць, ну не пісаць гэтай херні. Калі вы гэта бачыце, я нават лічу, што гэта пішуць не правакатары, да, там ментоўскія, нет, не это просто пішуць, ну як бы не вельмі далёкія людзі, мне так падаецца. А недалёкі чалавек у сваіх шэрагах можа прынесці нашмат больш шкоды, чым вораг. Запомніце гэта. Все, зараз да пытанняў. Так. Наступны выпуск ЧБ. Расія на якім Марта Дойч. Расія на чыім баку будзе 9-го. Я думаю, што Расія прызнае вынікі выбараў і прызнае любога чалавека, які прыйдзе замест Лукашенка. Чаму? Таму што сярод іх няма выразна антырасійскіх, няма беларускіх нацыяналістаў. І ведаеце што, я думаю, што для Расіі не будзе вялікай геапалітычнай трагедыі, калі тут прыйдзе нехта іншы, акрамя Лукашэнкі. Таму я думаю, Расія не будзе ўмешвацца на сур'ёзным узроўні. Калі, конечно, здесь не начнецца нейкая дзіч, а-ля грамадзянская вайна, а верагоднасць такая есть, то Расія можа тады ўмешацца. У нас дорога, у наступным выпуску ЧБ прорекламую тебе, уже придумал як. От души. АВГ ЧЕС. В Википедии про тебя написано, что ты был задержан 3 сентября 2010 года в качестве подозреваемого по делу о нападении на посольство Российской Федерации. В ночь на 31 августа расскажи, что за дело было. О май гадабл. Ну, это можно просто особный стрим пилить на эту тему, насамрэч. И успаміны маладосці. Ну, калі зусім коротко, у нас была анархістская група рэвалюцыйная, і нас вырашылі абвінавачыць у шэрагу акцый прамога дзеяння, якія рабіліся за цягам 2 год у Мінску. Вось. Нас прынялі, сярод іх самая гучная акцыя гэта была напад на расійскую амбасаду. Падпал там спалілі тады машыну амбасадара. Вось. І ну что еще про это рассказать? Ну и все, потом меня закрыли, я атрымаў 4,5 гады, а потом яшчэ год мне накинули по 411, а потом вызвали мяне и яшчэ 5 іншых паліцэзняў па памілухе. Нас тады 3 анархістаў закрыли. Больш падрабязна читаю книгу Игоря Оленевича «Еду в Магадан». Потому что я зараз могу 1,5 гадзіны только про гэта рассказывать. Комстарх. Наша Будская уже гадает старо на видосах. Так, мне уже написали. А ВГЧС, посмотри, да, вот Иван Иванов правильно написал. Сон 2. Вот почему он не боится ходить по Витебску, зачем так рискует? Коли вы про Шабуцкого. Блин, ну неужели не зразумело, что он записал видосы заранее и залил их потом? Нигде он там не ходит. Это, я думаю, не той человек, который будет тупить. Так, лепей так, Васлав Цямчык, лепей па гуку як было, бо пачаў дрыжаць. Цішэй зрабіць, што ли? Вось так? Скажыце, калі ласка, стаў зараз гук лепей ці не?
Ага, цішэй зрабіў, да. Ваше отношение к вере. Я христианин. Александр Байдак. Ходят слухи про зеленых человечков ближэй до выбору. Ну, чутак будзе хадзіць шмат якіх, і я закликаю вас не распаўсюджваць панічныя чуткі, пакуль няма рэальных доказаў. Все это вот зеленые человечки, наш Рашка захопіць. Это як было, калі вось это весь движуха была по интеграции. Уже там все, уже Россия приехала, уже завтра захопить, все, домовились, на чемоданы в Польшу. Блин, гэта реально трэба спыняць. Гэта зверство просто деморализуе страшно грамадство. Вот эти чутки про зеленых человечков, про то, что там пачнут расстреливать, уже там завезли гранатометы. Ну, жесть, короче. Не распаўсюджвайце гэты фуфел, я вас умоляю. Это супраць вас вядзецца інфармацыйная вайна. Калі будут реальные факты, все, с фактами выкидывается подтверждение. А эти слухи, вот як на минулом стриме, ой, там уже Спарта, этих неких додиков из Спарты заважили там на базе отдыха под Минском. Все, уже там приехали диверсанты, рабіць там расстрелы на площади. Ну, сябры, давайте, полегчей, легчей. Для вас это просто бла-бла-бла для когосьці, а для многих, реально для многих, я это бачу по своих поведомлениях, люди, для многих людей это фактор деморализации и реального страху. Люди эмоционально выматываются, поэтому не распаўсюджвайце этот фуфел. Проверяйте информацию, а лепей, калі не ведаеце, просто помолчите. Зноў жа прабачце за такую эмоциональную реакцию. Yellowman видел, Лу назначил в разведку рускамірца. А что здзіўляцца? А чым Раўкоў, что нечым адрозніваецца прынцыпова? Валерий Канано. А вот интересно, анархисты ходят голосовать или, может быть, идут наблюдатели? Анархисты за бойкот. Так, гук подобается всем. Марта Дойч, як ставитеся до Пазняка? До Пазняка Зенона ставлюся кепска. Я лічу, что ему давно уже пора притихнуть и свое двукосие авторитетное меркаванне трымаць про себе. 90% того, что он несе дичь. И чем далей, тем больше его цитуе Маккей и на ягоныя словы спасылаецца. Можа, ўжо яго Маккей узял себе ў ведомство. Короче, не падабаецца мне не Пазняк. Да, там былыя заслуги, бла-бла-бла, классно. Але хопіць уже ездить на былых заслугах 20 год, да? 30 амаль, да? И нести там всякую чернягу только, якая ображае людей, там все агентура, не падабаецца мне. Яшчэ крыху цішэй хук зрабіў. Все хорошо, а религия разве не для пригнёта мозгов? Ну, релігія такая рэч, яна можа быць скарыстана як у вызваленчых мэтах, так і ў прыгнятальных. Гэта як і амаль з любой палітычнай ідэалогіяй. Катакуарі. О, а калі ты хрысціянін, як ставішся да людзей іншай веры? Паганства, іслам і г.д. Да паганства кепска стаўлюся, да ўсіх паганскіх вераванняў. А да ўсіх монотэістычных рэлігій, да іслама, да юдаізма, да буддызма ставлюся станоўча. Так, ужо дай гуку. Ну, сябры, вам не дагадзіш. Зараз яшчэ трошку. Ну, вось так. Нормально ці не? На-на-на. Так, усё нормально, да? Пишуць ок. Добра. Пра катакуарі, тады паўтару адказ. Як ставішся да людзей іншай веры, паганства, іслам і г.д. Да паганства я ставлюся кепска, а да ўсіх монотэістычных рэлігій, гэта іслам, хрысціянства, буддызм, юдаізм, я ставлюся станоўча. Все хорошо. Как ты пришел к христианству, расскажи, пожалуйста. Ну, гэта даволі асабістая гісторыя, не хацелася б на стрыме расказваць, тым больш зараз. Гэта вельмі доўга будзе. Так, сябры, не забываемся, калі ласка, ставіць лайк. Скидывайце гэты стрым зараз
Сябрам, знаёмым, дзяліцеся ў чаціку, зараз буду казаць пра байкот. Літаральна пару хвілінак я пачынаю, няхай людзі глядзяць, зараз 97 чалавек глядзіць, няхай будзе ізноўку сотка і болей, каб у нас было трохзначная лічба. Вось, літаральна хвілінку і пачынаем пра байкот. Дарога. Кого параеш, акрамя нас з табой, для беларускіх блогераў, з беларускіх блогераў да прагляду? Андрей Паук, Эдуард Пальшис, Реальная Беларусь, это Артём Шапоров, экс-общество Гомель. Каго яшчэ? А зараз, ведаеце, каб не мудрстваваць лукава, адкрыю сам, на каго падпісаны. Ну, Максим Шабуцкі, вядома. Людзі Про, хоць гэта таварыш жыве ў Расіі, аднак наш беларус. Фінікавая пальма, или пальма фінікавая, які зараз... тутэйшы шляхціч, конечно, тутэйшы шляхціч. Краіна мараў. Рэні. Павел Спірін. Ну, і ўсё, пэўна. Голас моладзі, таксама ёсць канал, але ў яго даўно нічога не было. Ну, неяк так, напэўна, прабачце, калі кагось забыўся. Анібел. Так і напішыце лацінскім літарамі. Анібел, гэта анімэ на беларускай мове. Дарэчы, у іх зараз таксама стрым, прыкол. Так, ну што? Григорий Воробьев. Как можно быть христианином в 21 веке? Это же верх невежества. Ну так можа казаць толькі чалавек, які пра хрысціянства зусім нічога не ведае. Рэчы, якія там выкладзеныя, яны вечныя. Так. Катакуари. Дзякуй за адказ. Хацелася б зразумець, чаму вернікі дапускаюць існаванне аднаго бога, а двух ужо перабор. Але я разумею, што у нас тут стрым не пра рэлігію. Просто для даведкі вам, што іслам, яны лічаць Мухаммеда апошнім прарокам, і яны лічаць Бога Аллаха, гэта той же самы Бог, які ў хрысціян і ў юдэяў. Разумееце? То бок, першапачаткова нават Мухаммед лічыў сябе прарокам для хрысціян і для іудэяў. Уже пазней, калі ў іх быў рамс з іудэямі, іслам выдзеліўся ў асобную рэлігію. А так ён сябе лічыў фактычна працягвацелем авраамічнай традыцыі Хрыста і Хрыста і юдаізму. Так-то. Че, смотрела ты «Оптимистическая трагедия»? Нет. Все хорошо, а Максим Филиппович не снимае уже? Ён здымае, але ягоны контент на 90% складаецца з засёру іншых блогераў. Таму я яго нікому не раю. Че, сбросьте ваши рекомендации белорусских блогеров в телеграм-канал, спасибо. Окей, постараюсь не забыться. Так. Рудобельская показуха, павука не забыл, я ж назвал вас. Давай тут мне не это самое. Надежда. Если Лука останется, твое мнение, как долго он еще продержится? Я лічу, что 2 гады гэта максимум. Пачатак канца ўжо навідавоку, і гэты рэжым будзе арганізировать. Просто ад нас, ад беларусаў, залежыць, наколькі доўга ён будзе арганізировать. Калі беларусы падымуць жопы свае з канапаў, то ён скончыцца хутка. Калі не, то гэта расцягнецца надоўга і просто будзе яшчэ больш пакутаў, слёз, магчымай смерцяў.
Вася Сераштан. Да, Вася Сераштан нормальный канал, так само забылся. Так, ну что, поехали. Зараз про бойкот. Нечто вы не раскидали мой стрим по чатиках, 95 человек, ну да ладно. Переходим до справы. Бойкот. Я в своих видео весь час кажу про необходимость бойкоту выборов. И не только в видео, в своих текстах. І гэта выклікае вельмі шмат дыскусій, многім гэта не падабаецца, і многія кажуць, што гэта стратэгія правальная. Нават Уладзімір Мацкевіч, які ад пачатку топіў за яе, зараз за яе адмовіўся. Аднак я працягваю на ёй настаиваць. Найперш таму, што я анархіст, і я лічу, што працэдура і інстытут парламенцкіх выбараў і прэзідэнцкіх выбараў і ўвогуле прадстаўнічая дэмакратыя гэта інстытуты, якія не забяспечваюць належным чынам выражэння волі народу. І інстытут прэзідэнцкай рэспублікі, як мы бачым, вельмі часта ператвараецца ў аўтарытарызм, у дыктатуру. Інстытут парламенцкай рэспублікі у кіраўніцтва самых багатых. Я як бы прыхільнік прямой дэмакратыі. Але зараз не аб гэтым, а аб тым, чаму я за байкот беларускіх выбараў. У чым сутнасць байкоту? Навошта нам ён патрэбен? Мэта галоўная толькі адна. Падрыў легітымнасці гэтай улады. Падрыў легітымнасці дзяржавы. Як гэта адбываецца? Па пунктах. Большасць людзей, пераважная большасць, не прыходзіць на выбары. Гэта значыць, што на асабістым узроўні кожны з людзей, вось прям для сябе, робіць выснову, што гэтая ўлада кіруе не ад майго імя. Адбываецца на асабістым узроўні, на індывідуальным узроўні разрыў між дзяржавай і чалавекам. Гэта якраз тое, што нам патрэбна. У многіх гэта адбылося, так, у многіх беларусаў, але далёка не ўсіх. Не думайце, што так мысляць усе. Далей, гэты масавы непрыход абавязкова мусіць адлюстроўвацца ў СМІ. Для гэтага патрэбна шмат назіральнікаў, якія гэты факт зафіксуюць. Для гэтага патрэбна актыўнасць тэлеграм-каналаў незалежных, YouTube-каналаў, незалежных СМІ, усіх, каб усе цалкам бачылі максімальная колькасць людзей, што на гэтыя выбары ніхто не прыйшоў, што яўка была мізэрная. І мы ў гэтым моманце вельмі ў спрыяльным такім прамежку знаходзімся, да, такім калідоры магчымасцяў, калі СМІ усе на баку грамадзянскай супольнасці, на баку грамадства, а не дзяржавы. Давыдзька недавно прямо об гэтым сказаў, што ўсе інтэрнэт-пляцоўка была захопленая антыдзяржаўнымі элементамі. І гэта выдатна. І гэта вельмі добрае акно магчымасцяў для нас. І калі будзе вялікае адлюстраванне гэтага байкоту ў СМІ, калі людзі пабачаць, што нікога няма, вялікі шанец, што пачнуць вагацца выбарчыя камісіі. Асабліва, калі на іх будзе ісці сціск не толькі з боку медыа, а яшчэ і на індывідуальным узроўні. Гэта і тэлефанаванні, гэта і улёткі пад пад'ездам, да, ось, як было у многіх як было не многіх, у адной там жанчыны, да, на парламенцкіх выбарах. Больш за тое, чаму яшчэ важны байкот. Для многіх людзей, ну, па маіх адзнаках, гэта ад паўмільёна да мільёна беларусаў. Непрыход на выбары будзе яшчэ і моцнай акцыяй грамадзянскага непадпарадкавання. Гэта будзе магчымасцю для многіх першай праявіць сваю асабістую грамадзянскую смеласць. Чаму? Да таму, што нас многіх заганяюць на выбары. Гэтыя студэнты, многія бюджэтнікі, усе абсалютна дзяржслужачыя, і ўсіх прымушаюць прыйсці. І вось гэта сказаць «не», калі чалавек кажа «не», гэта і ёсць першы маркер таго, што перамены наспелі. Пакуль большасць людзей не навучыцца казаць «не», калі іх прымушаюць ставіць подпісы, калі іх прымушаюць галасаваць датэрмінова, ці проста прымушаюць галасаваць, не варта марыць ні пра якія плошчы. Давайце пачнем з гэтага. І вось, калі мы зможам дабіцца таго, што рэальна вось гэтыя паўмільёны хаця бы скажуць «не», гэта будзе рэальна афігенны фундамент, моцны фундамент і пад пратэсты, і пад змену грамадскай свядомасці, і пад это просто выбіванне табурэткі з-пад ног гэтага рэжыма, разумееце? Вось, то бок байкот гэта не просто нічого не деланне, як многія думаюць, да? Гэта байкот для многіх сталі вельмі цяжкім выбарам, вельмі моцным крокам, магчымасцю праявіць сябе як грамадзянін і зрабіць свой індывідуальны пратэст, пайсці наперакор гэтых запужванняў, што вось мы цябе там выганем з інтэрнату, мы цябе там пазбавім прэміі і так далей. Пайсці наперакор запужванням звальненнямі.
як гэта будзе для дзяржслужачых. І калі чалавек зможа перакрочыць гэту мяжу, фактычна прайсці на прамую канфрантацыю з дзяржавай, гэта будзе значыць вельмі многі. І мы мусім агітацыі за байкот даць людзям такі шанс далучыцца да большасці праз акт грамадзянскай смеласці. Нам вельмі важна у такім выпадку падарваць давер да самого інстытуту выбараў. Бо калі інстытут выбараў мы зможам даказаць усяму грамадству праз, як я ўжо сказаў, СМІ, праз асабістыя акцыі непадпарадкавання, што інстытут выбараў нелегітымны, што выбараў няма, то гэта аўтаматычна ставіць пад пытанне і легітымнасць улады. Не проста ставіць пад пытанне, а фактычна дэвальвуе легітымнасць улады. Аб гэтым вельмі добра сказаў Михаил Светов, лібертарыянец, я вам яго троху пазней уключу. І все, што я сказаў вышэй, вельмі добра пацвярджаецца, ведаеце, якім фактам? Тым, што ў нас заклікі да байкоту караюцца адміністрацыйным кодексам. Разумееце? Гэта сам факт говорит, яны самі паставілі па-за законам тое, што для іх найбольш балюча. Разумееце? Яны баяцца не вашага масавага галасавання за бабарыку, не таго, што вы парвеце там бюлетэнь. Яны баяцца, што адбудзецца масавы байкот. І менавіта таму увялі артыкул у крымінальны кодекс. І апошні аргумент за байкот, яго, можа, трэба было зрабіць першым, але я ўжо стаміўся яго далбіць. Гэта элементарны, просты маральны аргумент. Сябры, якія могуць быць выбары, калі іх няма? Калі гэта цалкам ад пачатку да канца імітацыйная працэдура, калі гэта проста рытуал, тое, што вы ўсе называеце выбарамі, вся эта бегатня са зборам подпісаў, пікетамі, это ўсё рытуал для працягнення паўнамоцтвам Лукашенка. Дык навошта на яго хадзіць і прымаць у ім удзел? І яшчэ і удзельнічаць у гэтым спектаклі, які носяць у працэдуры, якія носяць ад пачатку імітацыйны характер. Чаму мяне так бомбіла, калі Бабарыка на пачатку казал, ну, там нельзя фальсифицировать больше 20%. Ага. Нет, ну мы пойдем и проголосуем. Ты идешь, ты уже 100 разов сбитая аллегория, ты садишься гулять у карты с Шулером. Разумеется? На во что ты садишься? А потом плачешь, что тебе обыграли? Вось. А зараз трымаецца цытатку ад Михаила Светова. Это расійскі лібертарыянец. Я не падтрымліваю ягоныя погляды на 90%. Ён там шалёны прямо прыхільнік прыватнай уласнасці, там вечна крые там левакоў, такія сякія. Аднак я гляджу яго стрымы, бо ён, в прынцыпе, не дурны хлопец, хаця ў многіх рэчах не цяміць. І шмат што можна нова падчеркнуць. І вось у іх там зараз былі выбары за не выбары, галасаванне за папраўкі Канстытуцыю, і ён вельмі выдатна выказаўся з нагоды байкоту і дэлегітымізацыі інстытуту выбараў. Зараз я вам его включу и поглядите. Когда это вообще работало? Это работает постоянно. Когда мы говорим... Самое важное, я пока не говорил своего мнения относительно похода и не похода на выборы, это на голосование, это что-то, что я скажу в ближайшие несколько дней. Но что касается конкретно вашего вопроса, разумеется, каждый неприход на выборы делегитимизирует сам процесс. И мы это видим на примере не только России, мы это видим на примере Соединенных Штатов. Очень показательно. Если вы почитаете, чем занималась Антифа последние 20 лет, чем занимались протомарксистские или там марксистские движения в Соединенных Штатах, они занимались именно этим. Они говорили, что институт выборов существует для поддержания что институт выборов в США существует для поддержания статуса КВО. Они отговаривали черное население, занимались активным дезинфранчайзингом, буквально они разговаривали черное население в выборах участвовать, для того, чтобы черное население себя чувствовало еще более выключенным из политического процесса, и по мере того, как все больше и большая часть населения чувствовала себя выключенным из политического процесса, возникал тот гнев, который позволил вывести людей на улицы в Соединенных Штатах. Я не говорю, что то, что происходит в Соединенных Штатах, это хорошо, тем более я не оправдываю. А то, что делают левые, я учусь у них некоторым политическим методом, и это то, что делает Алексей Навальный. Чем меньше человек участвует в политической жизни государства, тем меньше он чувствует ее легитимность, тем больше он испытывает ее гнев против этой системы, тем больше становится оппозиционный костяк, который потом может этот статус-кво свалить.
Так. Ну а што, меня зараз нармальна чуваць? Не надта гучна. Сябры, вы, блин, просто угараеце. Аднаму цішэй, другому грамчэй. Трэці піша, мне ўвогуле нічога не чуваць. Ладно, ну тут уже нічога не папіш. Я не ведаю, што з гэтым рабіць. Так. У большасці ёсць гук. Все, ладно, прочитал про гук. Я паўтару, калі хто не зразумеў, што казаў Света. Вот бачыце, мне, я уже каб дагрукацца просто да людзей, якія мяне не чуюць, я уже вымушаны звяртацца да аўтарытэту чалавека, чые погляды я не падзяляю. Разумееце, ён пра што кажа, што амерыканскія левакі дзейнічалі вельмі грамотна, гадамі, дэвальвуючы, сеячы недавер да інстытута выбара. Яны тлумачылі, прыкнечаным слоям насельніцтва, што выбары не адпавядаюць іхнім інтарэсам, што это выбары прадстаўляюць толькі багатых, што яны на карысць толькі прывілеяванаму класу, вышэйшым класам. І ў выніку яны дабіліся да таго, што эти людзі ўжо не ходзяць на выбары, і яны не прызнаюць ужо не толькі выбары, але і ўсю дзяржсістэму і ўспрымаюць як варожую. Вось гэта тое, што нам трэба рабіць. Гэта праца на перспектыву, гэта праца на гады. І калі вы думаеце, што я за тое, каб інстытут выбараў быў і квітнеў пасля скідання Лукашэнкі, не, я не за гэта, я за прамую дэмакратыю, таму што лічу, што ў інстытутах сённяшняй там парламенцкай дэмакратыі, тым больш я не кажу пра прэзідэнцкія выбары, усё роўна перамагае самы багаты чалавек з прывілеяваных класаў, які прыйдзячы да ўлады, непазбежна будзе адстойваць інтарэсы свае і тых, хто уклаў яго грошы. Мы это можам бачыць нават на прыкладзе беларускіх выбараў. З 3 пратэсных кандыдатаў, як бы я да іх не ставіўся, адсунем у бок там павагу мою да Ціхановска. Ціхановскі бізнесовец, Бабарыка, кіраўнік буйнейшага банка, Цыпкала, учорашні кіраўнік там парка высокіх тэхналогій. А дзе, прабачце, а дзе працоўныя? Чаму працоўны? Таксіст, медсестра, да ладно медсестра, главврач, чаму не балатуецца? Што яна дурная, тупая ці што? Ладно, я не беру там такія прафесіі, окей, таксіст, кур'ер, разносчык там піцы, не ведаю, слесарь. Допустим, што гэтыя людзі не маюць належнага адукацыі, каб кіраваць страной. Чаму не балатуюцца галоўны врач, дырэктар школы, не ведаю, індывідуальны прадпрымальнік, навуковец? Дзе яны на пасадах, на вышэйшых дзяржпасадах? А да потому што ні грошай няма і ніколі не будзе, каб стаць прэзідэнтамі. І мы будзем бачыць хоць змяняльнасць улады, да, змяняльнасць улады это лепей, чым незмяняльнасць. Аднак усё ж такі там будзе адбывацца ратацыя няспынная ўсіх жа тых жа людзей з вышэйшых класаў, якія будуць кіраваць намі. Ну, спасіба, мне такое не патрэбна. Карацей, я да чаго вяртаючыся, што байкот гэта яшчэ і задзел на будучыню, які дапаможа прыгнечаным класам асэнсаваць, што сябры, інстытут выбараў, ён не на вашу карысць. Да, ён дапамагае зрабіць змяняльнасць улады, аднак гэта змяняльнасць усё роўна абмяжоўваецца вышэйшымі класамі. Гэта праца на перспектыву. І тое ж самае, толькі хаця б у кароткай перспектыве нам трэба зараз растлумачыць людзям. Сказаць, глядзіце, гэты інстытут, у нашым выпадку, нават такі інстытут не працуе, разумееце? Нават інстытут змяняльнасці ўлады не працуе. Гэта проста ад пачатку да канца імітацыйная працэдура, якая з'яўляецца нават не шырмай для змены асобаў з кіруючага класа ў палітычным кіраўніцтве, а проста шырмай для назначэння аднаго і таго ж чалавека яшчэ на 5 год. Ну што за бред? Якія выбары, які удзел, аб чым можна казаць? Вось. І карацей, вяртаючыся да практыкі, што я хачу бачыць? Я хачу бачыць тое ж самае, што было 3 ліпеня, да, масавы байкот дзяржаўных мерапрыемстваў, але на выбарчых участках. Уявіце сабе, што якая гэта моцная будзе карцінка
для ўсяго свету і для саміх беларусаў. Пустыя выбарчыя участкі. Пасля гэтага на наступны дзень все. Легітымнасць блізкая да нуля. І ад гэтай нулявой легітымнасці плясаць, як кажуць, да, будзе ўжо нашмат прасцей. Для таго ўжо людзям не трэба будзе даводзіць, што гэта ўлада бандыцкая, яны будуць бачыць гэта і самі. Застанецца толькі натхніць іх для таго, щоб яны падняліся гэтую ўладу скінуць. Вось. А зараз два контраргумента, якія я чую часцей за ўсё. Два контраргумента. Першы. Ярмошына ўсё роўна намалюе яўку 80%. Ё-маё, сябры. Байкот патрэбны не для таго, каб Ярмошына зрабіла ніжэйшую яўку. Зразумела, што яна з 1% намалюе 99%. Это не важна, таму што СМІ у наших руках, у руках грамадзянскай супольнасці. І грамадства будзе лічыць плюс-мінус так, як скажем мы, а не як скажем Ярмошына. І калі незалежныя назіральнікі, журналісты, блогеры, усе зафіксуюць, што выбарчыя участкі пустыя, Ярмошына могуць хоць 500% намаляваць. Гэта не будзе мець ні малейшага значення. Другі аргумент. Бойкот – это ничего не делание, а люди хотят деяния. Да ладно. Я уже сказал, что для великой колькости людей не выход на выборы, на выборчыя участкі будзе азначаць прамое непадпарадкаванне сваім начальнікам. Давайте мы людзей спачатку навучым не падпарадковвацца начальнікам, а потым ужо казаць пра нейкае скіданне ўлады. Вось з гэтай асабістай смеласці, як я уже сказал, пачынаюцца ўсе далейшыя перамены. Ты навучыўся казаць не, толькі пасля гэтага ты выйшаў на плошчу, зрабіў там, умоўна кажучы, майдан нейкі, да? Пакуль ты гэтага не навучыўся, сядзі і вучыся. Не думай, што ты выйдзеш на плошчу там будаваць там палатачныя гарадкі, там разбіраць брусчатку, да, пакуль ты не навучыўся начальніку свайму казаць нет. Разумееце? Давайте з гэтага спачатку пачнем. Гэтага яшчэ няма. Ну, мы паглядзім, як будзе на датэрміновым галасаванні. Магчыма, грамадства ўжо даспела, пака рана судзіць. Аднак по тым, як збіраліся резва подпісы за Лукашэнкі, што я нешта там не назіраў прям такіх масавых адказаў, ці іх было недастаткова мала, я магу судзіць, што пакуль што грамадства даспела не ў дастатковай межы. Ничего не делание. А як жа агітацыя за байкот? Бяры, раздрукуй лёткі, дакажы сваім родным, блізкім сябрам, каб яны не шлі. Гэта праца. Ну і калі ты ўжо хочаш прямо такі працягваць дзейнічаць, так прыходзь на пратэсты і дзейнічай. Вось табе альтэрнатыва ничего не деланию. Разумееце? То бок байкот гэта ничего не делание. Гэта актыўны якраз такі удзел. Гэта давядзенне мэтаў байкоту. Гэта давядзенне сродкаў байкоту. Гэта ўключэнне ў медыйную працу, у працу назіральнікаў. Рабіся назіральнікам, у чым праблема? Якое ничего не делание? Бери, агітуй за байкот, у чым праблема? Разумееце? Вось, таму гэта два аргументы не зусім нерэлевантныя. Ну, такім чынам, падсумоўваючы гэты блок, хочу паўтарыцца. Сябры, не наша стратегія актывістаў, как я лічу, грамадскай супольнасці, экстрэмістаў, змагароў за лепшую будучыню, анархістаў самой сабой, анархісту нават не трэба за байкот агітаваць, яны самі ведаюць, мусіць быць такая. Мы хочам, каб кожны чалавек зрабіў асабісты разрыў з аўтарытарнай дзяржавай і адмовіўся хадзіць на яе імітацыйныя працэдуры. Для гэтага мы вядзем агітацыю за байкот. Акрамя таго, мы не наведваем гэты выбар, таму што ўся гэтая працэдура ад пачатку да канца з'яўляецца хлуснёй. Мы людзі маральныя, мы людзі сумленныя, мы ў хлусні не ўдзельнічаем. У чым мы ўдзельнічаем? У агітацыі за байкот, у натхненні, дапамозе людзям унікнуць гвалтоўнага, ну такога прымусовага загону, да, на гэтыя выбары, і агітуем за удзел у пратэстах, калі ты ўжо настолькі саспеў, што ты хочаш не толькі не прыйсці, але заявіць пра сябе громка, ну хадзі на пратэсты. Зараз пачці амаль кожны дзень ёсць нейкі варыянт праявіць сябе. Там велапрабегі, там флешмобы, там яшчэ нешта. Вось такая моя стратэгія за байкот. Я буду ўдзячны, калі ўсе яе падтрымаеце і гэты відэа, гэты заклік распаўсюдзіце як шырэй. Ну, зараз адказы на ваши пытанні. Ох, нешта столькі народу адвалілася. Напэўна, Светов ім не зайшоў. О, блин, ужо амаль 2 гадзіны стрымім. Так. Так, спачатку донаты.
Угу. На Donation Alerts не было донатов чомусь. Больше новых. Так. Как мы видим на нашем примере, люди, это Yellowman пишет, после бойкота меньше интересуются политикой. По Таруси, у нас в Беларуси еще ни разу не было солидарных бойкоту выборов. Художник Отвертка. Здорово, дедок. Как приседание, как тикток. Ну, приседание нормальное, тикток я выдалился с тиктоку. Тому что, коли доведаўся, як эта прога просто абарзела ў зборы асабістых дадзеных. У крадзяжы, яны, з буферу абмену, уяўляеце, кожны 30 секунд скануе буфер абмена і высылае інфармацыю ў Кітай. Офігеть. Ну, я пасля гэтага выдаліўся з тиктоку. Ну, дакладней, я аккаунт пакінуў, а прогу выдалю. Каспар Бекеш, ну, напэўна, гэта і жарт быў пра тое, што цябе забаніць. Не ўспамінай так усур'ёз. Выдубецкая показуха. Я назваў кота у як цябе Мікола. Я не зразумеў змест, што ты хацеў сказаць. Так, художник Отвертка, хопить спамить, флудить. Так. Выдубельская показуха. Микола, ты горелку пьешь? Не. Дорога. Не абавязкова самому быць багатым, каб стаць прэзідэнтам, прыклад Лукі. Ну, проста ў яго нехта вклаў грошы нормально. Ну, да, окей. Але гэта, ну, згадзіся, выключэнне. Так, паглядзі на любыя краіны ліберальнай дэмакратыі, і там, ну, фактычна толькі багатыя людзі робяцца прэзідэнтамі. Так, тады гэта быў такі, ну, зноў жа, мы не ведаем дакладна, быў ён багаты Лукашенко ці не, колькі там у яго было грошаў, але тады у нас такая сітуацыя унікальная была. А зараз затое ён яшчэ які багаты. Так, катакуарі. Ну, калі ласка, перастаньце лаяцца. Ну, тыпу, не трэба гэта разводзіць у чаціку. Так. Так, там спрэчка ідзе між двумя чалавекамі. Так, рудабельская показуха. Жарты. Лукашенко нікога не забіў, яны самі ў Нямецчыну ехалі. Ну, такое, жарт на межы. Борвік 1. Што маеш сказаць пра Олега Жаўнова? Ну, файны канал Свиздец, у яго падпісвайцеся, дарэчы, на яго канал. Нормально. Рудабельская показуха. Дайце грошы ў Міколе дзедку. Падтрымліваю ідэю. Так. Сон 2. Очень плохо, что одни блогеры и кандидаты говорят, не надо бойкот, другие надо бойкот. Ведаеце, зараз найлепшы момант для бойкоту, на жаль, я забыўся гэта сказаць зараз у асноўным блоку, тому что за каго галасаваць? Усе сядзяць, акрамя Цапкалы, які, ну, скажем прямо, абсолютно беззубы кандыдат. І яшчэ не пачакайце, Цапкалу ж не зарэгалі, тым больш. Все сядзяць. За кого голосовать? И зараз для бойкоту самый сприяльный момент. Катакуари. У меня, видимо, в черном списке художники, не вижу его сообщений. Ну, может, выдалился, да.
Напэўна, ён дзесьці спаміў, і ты яго заблочыў. Ну што, здаецца, я распавёў аб усім, што хацеў. Сябры, давайце, мы ўжо роўна 2 гадзіны стрымім, але я, як у Макдональдсе да апошняга кліенту, так я да апошняга пытання у чаціку. Задавайце вашыя пытанні, яшчэ трошку часу ёсць. І дзякую, па-першае, усім, хто прыйшоў. Я заклікаю вас, калі вам спадабаўся стрым, калі вам падабаецца тое, што я раблю, калі ласка, прайдзіце ў Donation Alerts і заданаце. Калі вы хочаце, гэта спасылка ў апісанні, а калі вы хочаце падтрымліваць мяне на сталай аснове, дапамагаць таму, што я раблю, калі вы хочаце, каб стрымы былі больш якасныя, каб больш контента выходзіла ў Телеграме і на канале, калі ласка, рабіцеся патронамі, можаце донаціць $1 у месяц, $5 у месяц, колькі вы самі аберэце. Вось па гэтай спасылцы вышэй, 5 хвілін у вас зойме зарэгацца, прымацаваць картку і ўсё, і дапамагаць, і вы далучыцеся да самых лепшых людзей на свеце, якія з'яўляюцца маімі патронамі на Патрэоне. Вось. Паглядзім, што ў нас яшчэ па пытаннях, і будзем тады сканчаць. Так, калі Лука застанецца з Канапацкай, гэта будзе проста лол. Проста лол і кек. Так, ну што, калі пытанняў больш няма, будзем тады сканчаць. Сябры, 77 чалавек ужо смотрят, людзі патрыху па крысе адвалююцца. Дзякуй вялікі ўсім, хто прыйшоў сёння. Я веру, што большасць з вас, тых, хто мяне глядзіць, гэта не простыя назіральнікі і не такія пекельныя жылеты, якія толькі сядзяць на канапе і глядзяць стрымы. Я хочу заклікаць кожнага з вас быць актыўным, бо зараз наступаюць для краіны даволі цяжкія часы. Лёсавызначальныя месяцы, магчыма, годы, і гэтыя месяцы і годы будуць патрабаваць вашай асабістай актыўнасці. Не чакайце, што нехта зробіць за вас нехта, ні Шабуцкі, ні я, ні Северынец, ні Статкевіч. Не бойцеся, калі ласка, не бойцеся, бо страх – гэта галоўны інструмент кантролю ад гэтага рэжыму. У іх больш нічога не засталося. У іх не засталося ні розуму, ні ідэалогіі, ні плюшак нейкіх. У іх застаўся толькі страх. І калі яны змогуць пачаць кантраляваць нас праз гэты страх, то нас чакае яшчэ вельмі шмат год не вельмі прыемнага і кепскага жыцця. Мы мусім людзьмі звацца. І гэтае права, яно не даецца проста так. Яго трэба адваёўваць. І я веру, што мы можам яго адваяваць, калі будзем разам, будзем клапаціцца адзін пра аднаго, аб'ядноўвацца, дбаць пра патрэбы таго, хто побач з намі, і кожны дзень, кожную гадзіну выдаўліваць сябе той страх, які ў нас спрабуюць упхаць гэты рэжым. І памятайце, у нас усё атрымаецца, мы мацнейшыя за страх, мы мацнейшыя за гэтых негоднікаў. Свет заўжды перамагае цемру. Усім добра і крытычнага мыслення. Но пасаран, няхай жыве анархія.